То мне пачуванне, хто неяк зараз больш у кінематограф уже пайшоў замест айцішкі, не? Так трэба ж рыхтавацца да таго, што прыйдуць шыі і все забяруць. Ну, каб ён хоць нейкі грошы прыходзіў. Хаця шчырасці дзеля я і не спрабую на гэтым неяк зарабляць, у сэнсе я не беру ні ад каго ні грошай, нічога. Не, насамрэч у меня крыху іншая, тыпу, як-то матывацыя, што, тыпу, я яшчэ сам вучуся, я набіраюся досведу, я, ну, карацей, буду бесплатно удзельнічаць ва всех праектах, што мне запрапануюць, але бесплатно, каб больше досведу атрымаць. Ну, напэўна, па-першае, гэта цікава. Мне так здаецца. Ну так, ёсць такое. Вось з апошняга, то, што рэлізнулася, это Трон, там 2010 года. Там же, типу... Уже выйшло, так? Да, вот і першы, і второй я удзельнічаў. Першы не такі цікавы акторскі быў, нібыта. А вось другі быў даволі цікавы, бо там ёсць чэл, які малады, ну, типа, па сюжэце ён малады. Чэл, ён жа, але ўжо нашмат сталейшы. І трэці чэл, умоўна, яго поўная копія з тым жа голасам, але такая вось варожая, какое-то такое віртуальнае прадстаўленне софта, так сказаць, у выглядзе чалавека. Вось, яны абсолютна розныя характары маюць, і там і сам актор гучаў крышечку інакш па-рознаму, і мне прыйшлося адыграць іх па-рознаму і так далей. Ну, агулам мне падабаецца, што атрымалася, асабліва злосны варыянт. Так ты аднаго чалавека, 3 віды аднаго чалавека гучаў. Ну. Цікава. І от там трэбна было змяняць трохі голас, так? Я-то не глядзеў просто. Ну і падачу, ты ведаеш, адзін такі ва ўсім сумняецца яшчэ, там, не ведаю, сам не ведае, што правільна, што не, а другі перакананы ў сваіх дзеяннях і так далей, упэўнены, там, энергіі, падачы, такая, вось, я не ведаю, ці бачыў ты ці не, я ўрывачак дыктатарскай прамовы кідаў в Твіттер. Не, я не глядзеў, мне нешта фільмы апошні час не вельмі заходзяць увогуле. Так я прям кавалачак. Вітаю, шановныя слухачы. Давно нас было не чутно, але вось мы ўсё яшчэ балтыхаемся і штосьці запісваем час ад часу. Усіх з Новым годам. З 8 сакавіком, так, з Вялікоднем. На Вялікдзень, гледзячы, канешне, які вы адзначаеце, але в залежнасці таго, які вы адзначаеце, мы або толькі і толькі запісаліся і уже типа з прашэдшым, або ён выйдзе перад наступнымі выхаднымі, хутчэй за ўсё, таму з надыходзячым. З надыходзячым, з прашэдшымі, за ўсімі святамі. Так, давно не чуліся, і з'явілася некалькі тэм, якія можна абмеркаваць. Даволі цікавых, мне здаецца. Не толькі пра шыі. Ну, па шыі у нас в асноўным першагікаўскі, то уже падздаюць. Хаця пра шыі мы тоже паразмаўляем сёння. І першагікаўскі, і Барада актыўна выпускае падкасты. Пра шыі вельмі шмат усяго. О, я, дарэчы, так і не дабраўся яго паслухаць. Я ўжо разумею, што трэба ўсё ж таки паслухаць. Я не ведаю, наколькі карысную інфармацыю яны там шэраць. Але, ну, скажем так, відавочна, сфера мяняецца. Таму быць знаёмым з гэтымі ўсімі інструментамі больш дэталёва варта. Давай за гэта і пачнем. Ты хочаш паразмаўляць пра змены ў сферы. Слухай, у цябе была тэма нейкая, ты пра вайб-кодзінг хацеў нешта, не? Я табе, походу, у асабоўку просто напісаў пра гэта, але не дадаваў. Ты паспрабаваў нешта вайб-кодзіць? Ты перайшоў на цёмную старану. Ну, чакай. Блин, атрымліваецца так. Так, у сённяшніх умовах мне прыходзіцца актыўна карыстацца шыі-інструментамі для напісання кода. Прыходзіцца. Ну, я б так это назваў. Што здарылася? Даводзіцца. Зашмат задач даюць на невялікую каманду, ты не паспяваеш інакш, калі шчыра. Мне ёсць што сказаць, напэўна. Я, правда, яшчэ, як ведаеш, не абмяркоўваў гэта ў галаве, не спрабаваў з гэтага нейкі спіч сказаць, выбудаваць з гэтых усіх уражанняў. Але так, будзе нейкі экспромт. Я карыстаюся OpenCode. Ага. В OpenCode у меня сядзіць GPT 5.4. Платная подпіска, так? Які, вядома. Не самая дарагая, яна насамрэч колькі? 20 баксаў толькі каштуе. Мне пакуль заводчы хапае. Слово вайб-кодинг, як я зразумеў, сюды неправільна прымяняць, бо вайб-кодинг, калі ты просто пішаш «Желязка, зрабі мне тое, што я хачу», і просто там, не ведаю, пальцем тыкнеш, чтобы праверыць, то это дакладна не твоє слово. Бо,
Я праз фактычна дыялог з LLM-кай будую нейкую фічу, рэв'юлю код. Боже, на меня штосьці так вуснавы апарат заплатыкивается. Праз гадзінку-дзве будзе лепей. Давай. Гэта ўжо, па ідзеі, пойдзе у тое, што ў падкасці. Таму выбачайце, да, я штосьці крыху заржавеў. Вось, ну так, то бок я не так і шмат коду пішу, але вельмі шмат яго цяпер рэв'юлю. Вось як ты пабудаваў свой workflow? Ты OpenCode, так, гэта туішная праграма. Ну, я больш карыстаюся, у яе ёсць веб-інтэрфейс. І гэта нашмат зручней, бо ты як-то адразу і у тебя чатик перед вачыма, ты з ім размаўляеш умоўна, што там падправіць ты хочаш, што не хочаш, а па большую частку экрану тебя займае просто div бягучы, і ты можаш як у розных там гітлабах, гітхабах, бітбакетах націснуць на канкрэтны радок, напісаць свой нейкі каментар і даслаць у шэйку. Карацей, так нібыта зручней, чым прастуе для мяне, як мінімум. Бо я, я так зразумеў, што людзям прастую зручней, калі яны ее цалкам задачу аддаюць на полную імплементацыю чыста агенту. Я так не раблю, потому что, я ўсё яшчэ бачу, што эта штука не здольная без кіраўніцтва прыйсці да правільнага рашэння, як мінімум на нашай не самай лепшай, але якая ёсць кодавай базе. То бок у цябе нешта падобнае на pair-программінг. Кшталту того, так. То бок там працуеш, нешта піш і там пайду празмаўляю з сябрам. Скажем так, код у асноўным піша ўсё ж такі LLM-ка. Я сапраўды па працы не так і шмат апошнім часам кода пішу. Але, зноўку, я паўтаруся, што я его ў асноўным рэв'юлю і вельмі педантычна, бо там можна, скажем так, складанасць у тым, што код, які генерыцца, ён выглядае нібы так на першы погляд, добренька. Але там заўжды можа быць такая вось фіговінка, якую ведаеш, вось калі код выглядае добры, ён напісаны чалавекам, менавіта чалавекам, ты амаль перакананы, што табе зусім нейкую дробязь не трэба праверяць, там не ведаю. Умоўна, друмылкі нейкія, вядома, LLM не памыляецца звычайна ў сэнсе напісання словаў. Амаль. Дарэчы, і это я таксама бачыў, што яна просто, неправільна назву перамены набрала, хаця у суседнім радку таксама эта пераменная фігуруе, толькі правільна. Карацей, ты не чакаеш, што сінтаксіс error будзе на роўным месцы, калі код, выглядае, прылічна. І рэв'юваць прыходзіцца шмат такого кода, які ў выніку ўвогуле не трапіць у каміт, напрыклад. І это вельмі складана, і не ведаю, это вельмі ўстамляе, калі ты, шмат кода рэв'юеш. Але пры гэтым я думаю, што можна сказаць, што ёсць буст. Бо, аб'ектыўна, за 15 гадоў ты там умоўных фор-лупаў уже столькі напісаў, што яшчэ адзін тебе, бывае, часам просто западло банальна. А тут эта штука здольная згенерыць такія рэчы, такія дробязі. Слухай, наколькі буйныя задачы ты даеш для шэйшкі? Ой, ты ведаеш прям ад маленькіх да вялікіх. То бок, можа быць, нават там напісаць вялікую кавалак функцыяналу разам з тэстамі, і гэта адным промптам. Не прямо, это не one-shot, это абавязкова прям спачатку дыялог. Ты был зараз у іх у OpenCode, там, і ва ўсіх гэтых агенцкім софте звычайна ёсць plain mode і build mode. Plain mode — это read-only, фактычна, і ты вось у plain моде сидзіш, эксплориш, там, ты сам, у нас, дофіга мікрасервісаў, просто сервісаў, напэўна, якія паміж сабой могуць быць звязаныя. І, карацей, ты просто эксплориш, ты можаш сам нават некаторых дэталяў не ведаць, праз дыялог з LLM-кай ты даведаешся сам, ты нейкі будуеш план пра фічу, якую ты хочаш імплеменціць, яна там, LLM-ка, накідвае табе варыянты, як можна зрабіць тое, 5, 10. Яна можа штосьці прыдумаць і зрабіць в плане, што я хочу зрабіць вось гэта, ты кажаш, не, вось гэта не рабі, табе гэта не трэба, і гэтак далей, і напрыканцы ёсць нейкі план, што я буду рабіць, што мне, якія файлы чапаць, гэтак далей, і ты ўжо переключаешься ў build mode і кажаш, давай, рабі. А потым рэв'юеш код і б'еш по рукам, калі штосьці фігня нейкая адбываецца.
І я так разумею, гэта гошачка, і гэта ўсё адзін рэпазіторый нейкі. Это шмат рэпазіторыяў, гэта і гошачка, і Python. Ну і давай шчыра, я і з Глімам её паспрабаваў. Не самай відавочна папулярнай мовы, і ты ведаеш, неблага. На ўзроўні з папулярнымі, я б так сказаў. І часам, ну, типа, часцей за ўсё так, я её запускаю, умоўна, адна задача ў адзін рэпазіторый, але бывае такое, што задача вельмі складаная, патрабуе шмат кантэксту з некалькіх рэпазіторыяў, і я дазваляю ей, ну, типа, умоўна выберу нейкі з рэпазіторыяў, які найбольш, типа, цэнтравы ў гэтай всей схеме, і кажу, вось, типа, па суседству в іншай папачке ляжыць, чытай, OpenCode там з сістэмай пермішанаў мае, таму мне там выскакивает, типа, ці дазволіць, типа, доступ у суседнюю папку, я дазваляю на чытанне, і так, да, каб ёй самой, типа, сабраць больш кантэксту пра вось гэта міжсервіснае нейкае ўзаемадзеянне і гэтак далей, чтобы яно лепей уяўляла, то да, я бывае запускаю в некалькі рэпазіторыяў. І, ну, скажем так, за весь гэты час я дайшоў да ліміта кантэксту, напэўна, толькі аднойчы. Там такая задача была, па факце, вельмі складаная. Кантэксту. Кантэксту гэта... Кантэксту. Па ліміту токенаў я ўвогуле, ну, типа, не ўпіраюся. У гэтай падпісцы у OpenAI 5-гадзінны ліміт ёсць на какую-то колькасць токена, там же ты не ведаеш дакладна, ты просто адсоткі бачыш. Вось, я там умоўна 5-гадзінны ліміт магу там і до 30% праесці, але ўсё роўна ніколі не ўпірался в паталок. Потом наступны ліміт тыдневы, і тыдневы ліміт я ніколі ну, нават, мне здаецца, до 50% нават не дабіраўся. Але меншая падпіска дакладна ўпіраецца. Там яшчэ ёсць Go, здаецца, версія падпіскі, і там упіраешся. Там толькі тыдневы ліміт, і я его неяк за адзін дзень спаліў. Іншыя мадэлькі ты не спрабаваў, так? Ну, там ж антропікі дахіра грошай хацяць. Колькі? Штосьці там сотнямі баксаў лічацца, я не ведаю, калі канкрэтныя планы не паглядзеў. Мне здавалася, што у іх прыкладна аднолькавы цэн, там па 20 баксаў можна знайсці падпіску. Не? Ну, антропік увогуле ж, ён забаніл усе стороннія тулзы, он хоча, каб ты толькі з клодом выкарыстоўваў свою іх падпіску. І мяне, дарэчы, это таксама вельмі дратуе, это нейкі вендерлок, жаднасці і гэтак далей. Там пішуць, конечно, што гэта ёсць нагоды і гэтак далей, але я ўсё роўна з такім падыходам вельмі не згодны, таму... Ну, там была некая гісторыя, што закон выкарыстання сторонніх кліентаў нейкія абмежаванні. Яны ўжо ўсё, яны просто, ну, типа, рубяць. Сторонні агенцкі софт выкарыстоўваць з клауд-кодам не можаш. Ну так, я маю на увазе, што калі раней ты выкарыстоўваў сторонні софт, ты мог больш выжыць мадэлькі, там, некалькі агентаў падлучыць, нешта такое. На клодаўскім кліенце там абмежаванне, што там, ну, каб не занадта шмат ты спажываў ресурсаў. Нешта такое. Ну, там, мне здаецца, інакш, што працуе, там, скажем так, я бачу некаторыя тлумачэнні, што з ці кшталту у іх там нейкі вельмі умоўна не дакументаваны нейкі асобы кэш ёсць там для LLM-кі, яшчэ штосьці тое сёе, і нібыта гэта не ад таго, што яны так захацелі, ад таго, што, ну, в сэнсе, вядома, ад таго, што яны так захацелі, але ад таго, што яны нібыта імкнуцца даць, тыпу, лепшы результат, это па-першае, па-другое, у іх, ну, типа, не хапае мацнасцей, походу, абслугоўваць всех эти OpenClaw, вот гэты агенты, якія просто 24/7 промпты рубяць. Вось, таму яны вырашылі вось таким шляхом пайсці, але забаніць OpenCode, мне здаецца, ну, это мінус. Ну, першая рэакцыя так, гэта гучыць кепска, што забанілі OpenCode, але халера ведае, як яно атрымаецца з стороны антропіка, наколькі бюджэт іх в один ці іншы бок пасунуцца. Так, у антропіка ёсць 20-баксовая падпіска, это шчыра, доступ в клауд-код яна дае, але ўсё роўно ўжо прям пакупаць і параўноўваць я пакуль што не планую. Карацей, я так зразумеў, што табе спадабалася быць як да, ведаеш, я б не сказаў, што прям падабаецца, я б сказаў, што это, ну, это вось, ну, это рэчаіснасць, яна такая. Я, так сказать, для души ўсё роўна. Я яшчэ пішу код руками, але ўжо па факце амаль ніколі на працы. То бок агенты яны для працы, а дома там жыручкамі. Да.
стало до того. Ну, я скажу, на праці просто доволі громоздкі, вялікія задачі, там, ведаеш, на одну задачу може бути 3 нові інтеграції з знешнімі партнёрамі, з іх і так далей, і ти просто, ну, за умоўны пару там дзён, ну, просто не зможеш это все сваімі рукамі зрабіць. А ўсім патрэбна, як заўжды, учора. Ну, у нас аб'ектыўна не самы лепшы працэс, але ідзе перабудоўка, ёсць надзея на лепшае. Але як ёсць. Ну, па адчуваннях, насамрэч, так, што шаішка, она паскарае занадта распрацоўку шмат дзе. І, ну, яна паскарае нейкія такія нудныя задачы. Нудны вообще по пытанню няма, але ўсё роўна, тыпу, ты рэвьюеш код, ты рэвьюеш шмат коду, я паўтаруся, і это, оказывается, капцы як стамляе. Сур'ёзна, я бываю, ну, в сэнсе, часцей в 6 гадзін там сканчваеш працу, і ты часцей адчуваеш сябе выціснутым лімонам, чым раней, я б так это сказаў, бо, ну, ты робіш дарэмную працу часам, бо ты рэвьюеш код, які ты ў выніку можаш выкінуць увогуле зусім. Бо яго ж, типа, танна згенерыць адносна. Табе танна згенерыць код, таму ты его рэвьюеш, разумееш, што это фігня какая-то, выкидываешь цалкам і генериш нанова, там, і ці яшчэ штосьці, а ў выніку все равно інтэлектуальная, типа, стома яна накапліваецца. Слухай, я чуў такое меркаванне, што праца з шаішкамі гэта як праца з джунікамі, распрацоўшчыкамі. Ты заўсёды, ну, трэба шмат чаго кантэксту всякага даць, што трэба зрабіць. І ты глядзіш код, ну, як робяць джунікі. Альбо там атрымаецца нешта нармальнае, прыстойнае, альбо некая херня. Ну, кшталту, штосьці падобнае. Пры гэтым трэба адзначыць, што, ну, ведаеш, ты, умоўна, адну таску робіш в адной сесіі, там нейкі кантэкст ты назбіраў і так далей, потым пераходзіш у новую сесію, типа, джунік абнуліўся. А сапраўдны джунік усё ж такі штосьці там вынесе, тыпу, запомніць з гэтых часоў. Вядома, ёсць розныя інструменты, дзе ты можаш дадатковы, ведаеш, типа, general prompt зрабіць, але ўсё роўна ты не можаш у яго пакласць усё, што ты хочаш. Ну, карацей, мне, шчыра кажучы, нават прасцей звычайна просто вось на чыстую, абсалютна са стандартнымі наладкамі, без аніякіх там agents.md, cloud.md файлаў. Просто вось, типу, першы крок это, типа, я хочу імплементаваць то-то, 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 прааналізуй кодавую базу, знайдзі месцы, дзе табе, ну, што табе прыйдзецца дзесьці штосьці правіць, весь related код, так сказать, існуючы, знаходзіш, і вось потым пакрокава пачынаеш, типа, распрацоўваць сам план імплементацыі, а потым уже імплементацыю. Слухай, там же ёсць сесіі, правильно? Так. І ў рамках адной сесіі яно ўсё добра памятае, але там, напэўна, ёсць нейкі ліміт на працягласць сесіі, так? Пакуль ты кантэкст весь не выжреш, в прынцыпе, да. І каб не выжыраецца занадта хутка кантэкст, там можна, як это, сціснуць гісторыю. Так. Не памятаю, як называецца. Але ты ўсё роўна згубіш нюансы, LLM-ка пачне фактычна зноў, калі нейкая аперацыя происходит, усё перачытваць у твоім праекце, зноў захламіць гэты кантэкст, ну, не так хутка, у сэнсе, агулам да, але, тыпу, нюансы яна забывае. Больш за тое, там же ж, як это называецца, attention vector, LLM, ён таксама, яно нібыта в кантэксце, яно нібыта мусіць памятаць пра гэта, але у нейкі момант яна можа палічыць нейкую інфармацыю незначнай. І з гэтым теж трэба, типа, працаваць. Ну, як працаваць? Працаваць асабліва не ведаю, як працаваць, але сачыць, чтобы яна просто твою нейкую інструкцыю данную там 20 рэплік таму не палічыла зараз неважна і не праігнорыла яе. Напэўна, мне так здаецца, што гэта можа быць наступнае. А напрамак, куды LLM-кі будуць развівацца, гэта нейкія персаналізаваныя асістэнты, калі ты з ім размаўляеш з аккаунта, ён будзе намагацца запамятаць усю вашу размову, каб іншых сесіях, у іншых размовах выкарыстоўваць гэтыя веды. Ну, слухай, праз веб-інтэрфейс ChatGPT можна пабачыць, што ён час ад часу штосьці пра цябе запамінае паміж сесій. Напрыклад. Ён нават больш за тое, мне здаецца, ведаеш, ты калі новую сесію пачынаеш, мне здаецца, яно ці какой-то саммари минулых сесій, минулых 5 сесій ці штось такое, яно таксама туди закидываецца, бо яно, ну, ти починаєш нову сесію, яно пам'ятає, про що ви розмовляли там в минулий раз збольшого. Все записано. Все, что ты Але скажешь. все это, типа, контекст-менеджмент. По факту,
Сама LLM, она же фактично stateless. Ты в яе мусіш вось n input вкінуць, і яна даст табе n output. І той, які інпут ты даеш, это вось гэтыя тулы, кшталту OpenCode, кшталту веб-морды і бэкэнда там чата GPT, вось яно працуе з тым, што менавіта оно на інпут пасуне, апроч твайго паведамлення. Вось, і, дарэчы, з цікавага магу сказаць, што мы на працы таксама крыху круцім LLM-ку, у сэнсе в наш прадукт вбудоўваем, чтобы кастамеры маглі з ёй узаемадзейнічаць. Ну, як, мы не навучаем сваю уласную мадэльку, мы берем гатовую, вядома, але мы ее, типа, файн-тюнем, што называецца. І, ну, такой даволі цікавы досвед про тое, як менавіта ёй кіраваць, чтобы она там, ведаеш, нічога лішняга не зрабіла там і так далей. Бо фактычна ты не можаш ее кантраляваць по факту, то бок это LLM-мадэль, это такая ж крыніца небяспекі, як і там, не ведаю, фронтэнд для бэкэнда, умоўна кажучы. Таму усе там некія аперацыі, якія даступныя LLM-цы, трэба таксама там валідзіраваць на інпут, на то, што она не парушае нейкія бізнес-рулы і гэтак далей. Ну, такой цікавы теж экспіріенс, інакш працуе. Ну так, у тебе атрымліваецца ёсць LLM-ка, якая по дэфолту можа амаль усё зрабіць, і ты нейкія муры выбудоўваеш вакол яе. Ну так, ты ведаеш, умоўна, праз чатик заказаць, не ведаю, наколькі я магу это раскрываць, эту інфармацыю ці не, ну, просто заказаць прадукт нейкі. Будем абстрактна даволі. Заказаць прадукт, і, ну, ты хочаш это праз саму LLM зрабіць, у сэнсе, ты такім натуральным чатам тлумачыш, што табе трэба, а мы, як кампанія, собственно, хацім, чтобы гэта пераўтварылася ў нейкі ордер, чтобы потым это дайшло да аплаты і гэтак далей. І чтоб ему не прыйшлося запаўняць 2 разы одну і тую ж інфармацыю, ты, типа, спрабуеш сінтэгрировать свой бэкэнд з LLM-кай, правільныя інструкцыі ей даць, якія у нас есть, типа, тулы, якія у тебя IP-endpoint і гэтак далей, што ты можаш выклікаць, карацей, да, так дзіўна, шчыра кажучы. Ніколі не думаў, што я буду, ведаеш, декларатыўным образом нейкім апісваць выкарыстоўванне API. Ведаеш, не Swagger скарміць, а ўсё ж таки там use this tool when, вот это вот вся фігня звычайнымі словамі, это так дзіўна. Я калісь назіраў у Allegro, намагалася дадаць AI кудысь, але нешта вялікага развіцця пакуль не бачу. Мне не даводзілася бачыць, калі шчыра, я даволі часта штосьці заказваю з Allegro, але не траплялася. Я дзеў пошуку на тэлефоне праграме. Ну, можа быць. Карацей, ад шыі зараз нікуды. І так, трэба прынимаць, што шыі будзе недзе побач. Ну, я так, да, я цяпер бачу гэта як тое, што свет змяняецца, і табе варта бы, як інжынеру, быць хаця бы азнаёмленым з гэтым усім добром. Неяк атрымоўваецца так, што інтэграцыя з API, раней ты все праз коды гэта пісаў, а зараз ты кажаш LLM-кі, што вось есть такой інструмент, такой endpoint, выкарыстоўвай яго. Ну, калі у 2 словах, то прыблізна так, вядома. Крышечку складання там усё і гэтак далей. Зноўку, это ж LLM-ка, яна ж таксама можа, ведаеш, attention вектор як бы на інпут там крыстальніка закінуць, да, і, типу, забыць увогуле твои сістэмны промпт, карацей, про тое, які тулы у тебя ёсць. Ты ж вообще... Вось мне што здзіўляе больш за ўсё, ты вельмі кепска это кантралюеш. Табе толькі застаецца, што даць, ну, і менавіта вось самы максімальна безопасныя там ручкі нейкія гэтай LLM-цы і чакаць, як яно лясне. Вось у меня адчуванне такое, што ты не кажаш там выкарыстоўвай гэта, а ты быццам бы просіш яе. Калі ласка, там выкарыстоўваць гэта, спадзяешся, што яна будзе выкарыстоўваць. Ну не, табе, калі ласка, не трэба там пісаць ўсё ж такі ў промптах. Але табе вельмі такія падрабязныя інструкцыі ўсё ж такі трэба выдаць для яе, типу, ў якіх выпадках, што рабіць, для чаго і гэтак далей. Зноўку, той же MCP протокол подразумевае, што ты прям полную спеку... Ну, это по факту опісанне функцыі, але опісанне функцыі якое? Типу, не то, што ну там public static void, а типу, ты по кожнаму параметру вельмі такое доўгае апісанне мусіш прадставіць, што менавіта гэты параметр чым з'яўляецца. І ўсё яшчэ у тебя няма гарантыі, што на тебя правільна зразумее, вось што дзіўна. Ну так. Вось тут неяк больш увагі з'яўляецца на софт-скілы для распрацоўшчыка, бо трэба пісаць зашмат тэксту. І тэкст павінен быць зразумелым для ўсіх,
Ну, ти завжди можеш, типу, написати каркас, попросити там іншого агента перефразуй так, щоб інший агент зрозумів, і так далі. Але все одно у тебе, я хочу про те, що це ніяких гарантій, це не зрозуміло, як тестувати, апроч як руками. Ну, відомо, ти юніт протестуєш там свої там, ручки, які доступні LLM, це відомо. Але end-to-end тестування, як ти зробиш? Та ніяк ти, напевно, не зробиш. Так, тэставанне гэта асобная гісторыя і не ведаю, мяркоўвалі ці не, але ну, ўражанне такое, што калі з'явяліся шыішкі у індустрыі, то рынок тэсціроўшчыкаў вельмі пашатнуўся. Іх шмат пазвальнялі і невядома, як будзе аднаўляцца ці не. Я, шчыра кажучы, не ведаю, што тобі сказаць. Мне не падалося, што прям праблемы ў тэсціроўшчыку з'явіліся. Але, ну, можа быць, не ведаю. Так, давай тэму нейкую іншую. Чакай, а ты сам штосьці спрабаваў у гэтым кантэксце? Можа, ты ж падзелішся з Слухай, я спрабаваў даволі давно, можа, паўгады таму или колькі, на вайп-кодзіць плагін для косміка, напэўна, расказваў. Але там атрымалася даволі кепска. Бо я закінуў гэта ўсё на рэв'ю, яно быццам бы выглядае норм, яно быццам бы працуе, але атрымалася так, што не выкарыстоўваюцца бібліятэкі, якія мусяць выкарыстоўвацца от гэтай кампаніі, дзе API ўжо ўсё гэта распрацаваў. І мне неяк зрабілася так нудна гэта ўсё перапрацоўваць, альбо прасіць LLM-ку гэта перапісаць, альбо самому разбірацца ўсё перапісваць. Яно так і ляжыць. А именно што на працы зараз неяк у нашых праграмах не атрымліваецца выкарыстоўваць LLM-ку занадта шмат. Бо, ну, па-першае, мы самі робім прадукт з выкарыстаннем агентаў, і збольшага гэта напісанне промптаў. Асноўная праца. Ну, то бок будуеш інфраструктуру агентаў, які залежаць адзін ад аднаго, і кожны робіць нешта сваё. Калі тэхнічныя всякія пытанні, там да халеры інтэграцыі іншых інструментаў і ну, там патрэбен вялікі кантэкст, які ты хутчэй сам знойдзеш, чым агент знойдзе, дзе можа быць праблема. Вось, але я б тэсты генерыў. Калі патрэбныя не былі зараз, не вельмі шмат іх патрэбна, але я б выкарыстоўваў. Ну, это ж теж варыянт, як можна выкарыстоўваць. Адзінае, што яшчэ хочу сказаць, вельмі мяне зацікавіла той факт, што я хочу разумець, як это працуе знутры, не гледзячы на тое, што ў меня быў досвед напісання нейрасетак до таго, як это было мейнстрімом. І, дарэчы, ведаеш, сучасныя нейрасеткі недалёка выйшлі ад гэтага досведу. На Ютубе ёсць цэлы плейліст чэла, які мае на імя Андрей Карпаты. Ён на англійскай, я шчыра не ведаю яго нацыянальнасці, але на англійскай туторыял, тыпу, ты прям з нуля на пітончыке збіраеш такую прасцецкую нейрасетку. Вельмі раю зацэніць, насамрэч, хто таксама цікавіцца гэтай тэмай. Бо in general там даволі ўсё проста, насамрэч. Все упираецца проста ў тое, што ты на сваім лэптопе не можаш вучыць гэту нейрасетку настолькі, наколькі нарабілі гэта ўсё вялікія фірмы, якія цяпер нам гэта ўсё прадаюць. Ну, слухай, калі не памыляюся, там навучыць новую мадэльку гэта каля $1 000 000 можа каштуе за конт выкарыстання іменно ресурсаў, падаецца. Там не толькі ў ресурсах справа, табе яшчэ датасеты патрэбны правільны і так далей. Таксама скидывал, мне здаецца, адносна недавно відосик ребят, якія таксама натрэніравалі нейрасетку, типу, зрабіць грінскрін great again. Там ребята, якія, ну, так, кіношкамі займаюцца, разборамі, самі здымаюць. І яны, ну, пастаянна пакутуюць праз грінскрін, бо типу, ён выкарыстоўваецца амаль паўсюль, але ён не ідэальны. Ведаеш, паўпразрыстыя прадметы, кончыкі валосся, нейкі блендинг там, калі святло зелёнае само грінскріна трапляе там на скуру, гэтак далей. Так яны натрэніравалі нейрасетку, каб яна лепей вырезала там аб'ект на грінскріне. Прычым, як яны это рабілі, яны прям датасет згенерылі таксама, у сэнсе, яны там набралі кучу аб'ектаў, атрендерылі там у умоўным блендеры з зелёным экраном, без зелёного экрана и типа кидали отрендеренную картинку с зеленым экраном, чекали на выходе ту же самую отрендеренную картинку, але без зеленого экрана. И, карацей, атрымалася ў выніку даволі неблага, вельмі цікава.
і сам відос паглядзець і на праект. Нешта мне ўзгадвалася гэта апошняя мадэлька это NVIDIA, якая паляпшае гульні. DLSS 5, который... О, мемаў то было ў інтэрнэце, капцы. Ну вось можа нешта такое зараз і будуць выкарыстоўваць для гэтых гринскринаў. Не, насамрэч там, па-першае, софт абсолютно open-source, па-другое, там вельмі чётка расказана, як менавіта яно стваралася, з якімі мэтамі, і там, ну, яно нічога не дабудоўвае, яно просто лепей справляецца, чым розныя вось гэтыя фільтры на вось паўпразрыстых там рэчах і вось гэтых праблемных месцах, у яе лепей атрымліваецца вырезаць аб'екты. І толькі гэта. Бо яна на гэта натрэніраваная, выключна на гэта. І аголам ее там умоўна на сваіх звычайных кансюмерскіх відэакартах можна паганяць вполне. Не ведаю, як наконт прям відэа, але ну канкрэтную карцінку яна табе дакладна вырашыць без праблем. Ввогуле, мне здаецца, зараз, калі ты є жаданне разабрацца ў шыі, зараз трэнінгавых курсаў вельмі шмат на тым жа Ютубе. Я не веру ў трэнінгавыя курсы, якія платныя ўвогуле. А бесплатныя? Бесплатная можа быць, ну трэба ацэньваць ўжо канкрэтна. Але платна это вось гэта інфацыганства, можна сказаць. Зараз у нас у кампаніі увогуле і шмат у іншых кампаніях, наколькі я ведаю, Anthropic ладзіць, не ведаю, як называць інтэграцыю, не інтэграцыю, сертыфікацыю. Там 5000 чалавек па ўсяму свету маюць магчымасць атрымаць бесплатны сертыфікат, прайсці стрэнгі і іншае. Я не разумею, пра што гэты сертыфікат увогуле. Ну, по типу, ты такі у шыі шарыш. Senior Prompt Engineer, ці што? Ну, увогуле, не знаю. Ну, по мне так выглядае, быццам бы Anthropic намагаецца прадаць свае паслугі. І ўсё. Вот мы вас навучым, вы атрымаеце сертыфікат, і цяпер вы зможаце купіць у нас падпіску і выкарыстоўваць нашыя прадукты. Ну, хутчэй евангелізм, напэўна, я не ведаю. Ну, то бок, ведаеш, спробуе, можа, рабіць як Amazon, які таксама там па AWS цэлыя сертыфікаты робіць, ці яшчэ што. Клауд увесь увогуле. Быццам бы ён быў даволі распаўсюджаны. Шмат хто намагаўся атрымаць гэтыя сертыфікаты, і не ведаю, наколькі яны на рынку увогуле ацэніліся, калі шукаеш працу. Бывае, нехто спрашивае. Мне часам здаецца, што нават самі распрацоўшчыкі не да канца добра ведаюць, як правільнее працаваць з LLM, бо ну, у кагосьці адно працуе ў адзін момант часу, у кагосьці другое працуе ў другі момант часу, бо гэта, ну не рандом, але блізка да яго, ў сэнсе. Ага, а яшчэ бывае такое, што зараз яно працуе, а потым ты абнавіўся на іншую версію, і яно не працуе. Так і софтом бывае. Нормально. Ну, с софтом... У сэнсе канкрэтным, а не на LLM-ным. С софтом бывае, ты чэнджлогі паглядзіш і нешта зразумееш, а LLM-ка абнавілася, ну, просто іншае цяпер. Я буду шчырым, мне не падабаецца, куды гэта ўсё рухаецца, шчыра кажучы, але што паробіш. Ну, слушай, нейкія напрамкі падабаюцца. Будзем шчырымя, тэсты напісаць, альбо, ну, з кодам разабрацца. Бывае, дапамагае. Усё роўна трэба сачыць, чтобы яна, ведаеш, не напісала тэст, які тэсціруе мок в вакууме, свой же створаны свежий. В сэнсе, щоб яна ўсё ж таки мела, тэсціравала нейкая мэтавую функцыянальнасць. Это теж бывае, трэба адсочваць, і выніку, ведаеш, да, ты не пісал гэты код, але ты его праверяеш, і ледзьве не больш трудазатрат, карацей, на гэта марнуеш сваіх. А на Reddit я недавно бачыў такі пост пра распрацоўшчыка Anthropic, які расказвае, як выглядае працоўны дзень чалавека у кампаніі. Що там пішуць? Ну вось, там піша, што некалькі месяцаў уже ніхто не піша код, нівогуле ні строчкі, і ты прыходзіш на работу, ты даеш задачу для сваім агентам, і яны там калбасяць код. І у час, пакалі яны калбасяць, ты пераключаешся на іншую задачу, іншым агентам расказваеш, што рабіць, і в итоге ты цэлы дзень ганяеш агентаў. Мне вельмі забавіў адзін выпадак на працы, літаральна на днях. Працавалі з калегам над рознымі часткамі адной фічы. І прям давялось, типу, слухай, карацей, пишу ему в личку, мой агент передае твоему агенту зрабіць вось гэта. Теперь ты прослойка для агента, а не агент для цябе. Хутка я на самі буду связываться и вас обмерковывать. Ну. Так, давай рухаться, слухай. Что про Light LLM и Axios? Light LLM и Axios. Я не читал, я не ведаю ничего. Я почитал, я расскажу. Давай.
нядаўна былі скампраметированы абодва. LightLLM — это такая бібліятэчка, якая тыпу дае табе інтэрфейс для любой мадэлі, наколькі я зразумеў. Не суть важна, калі шчыра. Самае важнае, што я даведаўся з гэтай уцечкі, што оказывается в Python ёсць магчымасць выконваць нейкі код, нават не імпартуе бібліятэку, калі яна ў цябе стаіць просто в Envy, я не ведаю. Табе толькі дастаткова сам інтэрпрэтатар запусціць. Все, чытаў, але іншы артыкул, але пра гэтую праблему. Давай далей. Дык вось, я здзівіўся, што такое в Python ёсць, я не ведаў. Яны запускаюць файлы, так? PTH-файл, да. Я też, ну, типа, Python мае нейкую вось гэты, я не ведаю, кастыль, мне так падалося. Выглядзе PTH-файлаў, якія мусяць, я не ведаю, штосьці там з Python Path маніпуляваць. І фішка ў тым, што, ну, яго звычайнае напаўненне можа быць проста пуці, але калі там будзе нейкі пітанячы код, ён выканаецца без імпарта, то бок табе не абавязкова зрабіць імпарт LightLLM вось гэты, чтобы гэты код выканаўся. Табе дастаткова просто запусціць Python в environment, дзе стаіць LightLLM. І гэта, ну, гэта ж нейкі пазор. Так, і здаецца, я чытаў, што гэта было зроблена для нейкіх там тэстаў. Ніхто тэсты не мог нармальна пісаць, і такі кастыль з гэтымі файламі зрабіў. Да жах! Я так здзівіўся ўвогуле, калі прачытаў, але добра, што мне ні адзін праект нідзе нібыта не выкарыстоўваў з пітанячых гэтую ж бібліятэку, але ну это ж жах. І яшчэ бібліятэка даволі, наколькі я зразумеў, вельмі папулярная зноўку на хайпе, на гэтай хвале. AI, такая бібліятэка, шмат скачваній, гэта так далей. Так вось я яшчэ раз, табе дастаткова проста запусціць інтэрпрэтатар з environment, дзе стаіць гэта бібліятэка, і ўсё. Твои секреты уцеклі кудысьці. А там, вельмі страшна. Здаецца, так і было, што гэта узлом, ён сабіраў сістэму усе ключы, якія толькі мог знайсці. Так, я ж прадметна кажу, што это, вось так адбылося. Слухай, а ты чытаў, чым скончылася? Яны там закрылі гэтую дзірку? Здаецца, так і засталіся. Бібліятэкі, можа, пафіксілі, але файлы так і выкарыстоўваюцца. Так, наколькі я ведаю, в Python яны не памянялі нічога пра гэтыя PTH-файлы. Так, всё. З Access. Access — это вельмі папулярная JavaScript-овая бібліятэка для таго, каб рабіць запыты на ваш бэкэндзік з браузера. Яна вельмі папулярная, потому что яна мае нейкія інструменты, чтобы, ведаеш, boilerplate, карацей, не пісаць, наколькі я ведаю. Я не вельмі пагружаны в JavaScript свет, таму выбачайце, калі скажу фігню. Але аголам это абвязка над fetch, каб рабіць запыты на сервера з браузера. І яна шмат дзе выкарыстоўваецца таксама. І нейкім чынам злаўмыснікі атрымалі доступ да NPM-пакета, да NPM-рэпазіторыя, не да GitHub, наколькі я зразумеў, і залілі тупа мінорную, нават не мінорную, патч-версію новую, дзе з зменаў нейкая дадатковая залежнасць яшчэ адна дадалася, якая мае вось гэты post-install скрипт, які тыпу предназначаны, чтобы скампіляваць якія бінарнікі і гэтак далей на цалевой машыне. Але по факту выконвае таксама ўсё, нейкі код у сістэме, і вось такім самым чынам таксама збірала ў розныя секрэты, якія ключы, токены, кашелькі, крыпта, гаманцы і гэтак далей. Вось у такім свеце мы жывем. Слухай, здесь залаты час для злаўмыснікаў цяпер. Ты ствараеш нейкую бібліятэку, робіш хайп на ёй, і шмат людзей пачынае спампоўваць. А зрабіць бібліятэку праз выкарыстанне шаі даволі хутка зараз і лёгка. І той же час вельмі шмат гісторый пра то, як выкарыстоўвалі раней, па крайней меры, шаішкі для ўзлома, калі хаваюць тэкст там на старонках. Prompt injection. Так, ён самы. У меня на днях была размова з чатом GPT. Я уявіў сітуацыю, калі раптам LLM-кам дадуць фізычнае цела. То бок нейкі спосаб маніпуляваць нейкім робатызіраваным целам. І рашэнне, як менавіта маніпуляваць гэтым целам, будзе прымаць LLM-ка. І у меня была з ім дыскусія. Да, я вельмі... Мне варта пайсці памацаць траву, але як ёсць. Была дыскусія на гэтую тэму, што а як увогуле, што можна зрабіць, карацей, LLM-кі, яны ж галюцынуюць, яны могуць
прочитаць чысці іншы інпут не карыстальніка і не заподозрыць, што это типа кодны інпут, карацей. Яны не могуць гэтым разбірацца ніяк. Типа што чалавецтва мусіць зрабіць, каб забяспечыць просто сябе ад нават выпадковых шкод. Я не буду казаць уже пра накіраваныя, а просто выпадковы шкод. Типа, умоўна, ведаеш, той же OpenCode, ён, умоўна, можа не даць там змяніць файл па-за дырэкторыі, в якой ты працуеш. Так. Але LLM-ка можа запісаць в дырэкторыю, на якой ты працуеш, спецыяльны скрипт, які залезе па-за дырэкторыю, якой ты працуеш, і выканаць яго, бо OpenCode гэта дазваляе. І там уже не будзе ніякіх пермішанаў, запытаў на пермішаны і так далей. Тэарэтычна яна можа так зрабіць. Слушай, а теоретично ж можна спасылку зрабіць у твоей папцы, не? Софтлінкі ты маеш на увазе? LN-S? Даже хардлінк можа, і любо не. Ну, хардлінк, напэўна, спрацуе, а софтлінк дакладна не. Бо у меня был дзесьці праект са софтлінкой, і, ну, типу, яно калі рэзолвілася, яно прям таксама у выніку спытала, ці даць доступ у знешні каталог. Вось, я про тое, што нават LLM-ка можа не даць умоўную інструкцыю «прачытай файл па-за папкай», але даць набор інструкцый, які зробіць тое ж самае, но ты софтом, які вакол гэта ўсё будуецца, не можаш гэта адлавіць. Бо калі яна напрямую кажа, я хочу прачытаць файл в суседняй папке, у цябе вось гэтая абвязка, яна бачыць, што ідзе доступ туды, куды пермішн яшчэ не спытваўся, таму спытаю карыстальніка ці даць доступ. Вось. І тое ж самае, знаеш, з нейкай фізычнай штукай, калі яна з'явіцца ў свеце. Это не может быть инструкция там раздавить череп человеку. Это может быть инструкция «стисни кулак», а в кулаке чамусьці голова человека. Чаму, не ведаю. Вось. І типу, што ты софтом, ну, вельмі мала імаверна можаш напісаць такі софт, які мог бы гэта, типу, зупыніць. Ва ўсіх выпадках. Заўжды знойдзецца нейкая паслядоўнасць дзеянняў, якая будзе выглядаць бяспечнай, але не з'яўляецца ёй. Карацей, давно нічога не чуваць ад Boston Dynamics. Ну, яны, дарэчы, без LLM-ак пакуль былі ж. Апошнія іх роботы, наколькі мне вядома, не карыстаюцца тэхналогіямі LLM, чыстая алгарытміка. Апошнія, пра якіх мы ведаем. Ну, так. Здаецца, была навіна, што нейкіх роботаў адправілі ўжо на вайну, на выпрабаванне. Ну, зноўку, робот — это не абавязкова ж LLM. Але LLM, ну, скажем так, ну, можа тэарэтычна даць той самы досвед, які апісвалі фантасты, просто, разумееш? Можа. І вось страшна. Это, тым не менш, ну, дзякуючы таму, што яны там не ведаюць, у іх няма гармонаў нейкіх, як у чалавека і так далей, яны не будуць, типа, зліцца на чалавецтва, не будуць его, типа, знішчаць, ну, на бягучым этапе развіцця. Яны могуць его знішчаць просто таму, што такі приказ дал нехта іншы, вось і ўсё. Ну, короче, але яны не будуць крыўдыцца, да. Наглядзеліся фільмаў, зараз невядома, што будзе, да? Всякія сцэнарыі магчымы. Ну, я аб'ектыўна сабе нешта больше за робот-пылесос з LLM, то дакладна браць не буду. Ну так. Хотя у нас были зноўку з чатиком тып же разважэння на тэму, а што можна зрабіць, і типу я падумаў, што умоўна усе карыстальнікі, якія побач з ім могуць знаходзіцца, мусяць мець, ведаеш, штосьці кшталту пярсцёнка, напрыклад, які пастаянна на сувязі, і калі сувязі няма, цела робота не функцыяніруе просто, вось і ўсё. Типу, вось такая проактыўная. І да, у тебя пярсцённік разрядзіўся, ідзі ставь на зарядку, твой робот не працуе гэты час. Але гэта найбольш бяспечнае, што мне прыйшлося ўгадаць, і типу, у тебе заўжды ёсць умоўна кнопка абесточыць яго і так далей. Але типу, это ледзьве не адзіны спосаб, які, ну, типу, выратуе тебя ад будь-якого выпадка, напэўна. Можа быць, а можа і не. Магчыма, так можна это все звесці хаця бы да тых жа пагроз, як ведаеш, аўтакатастрофы, якія здараюцца, ДТП, авіякатастрофы і так далей, то бок выпадкі. Магчыма, так можна будзе зрабіць да выпадкаў давесці. Але ўсё роўно страшна. Ну так, першыя роботы, калі з'явяцца, 100% будуць маць шмат хібаў, якія будуць управляцца пасля нейкіх здарэнняў. Все, скончым на сегодня про розныя шыічныя. Давай не шыічныя. У нас ж больш няма шыічных тэм. Уцежка клауд-код. А, ладно, апошняя шыічная тэма. Ты чытаў увогуле? Чытаў. Што здарылася? На вайп-кодзілі. На вайп-кодзілі. Не, насамрэч, да, там
Cloud Code по факту написан на JavaScript. Вядома, дыстрыбутив, які вы сцягваеце з інтэрнэту, ён абфусцыраваны максімальна, і дакладна ведаць, як менавіта ён напісаны, было немагчыма. Але што здарылася? В дыстрыбутив, які, собственно, распаўсюджваюцца, трапілі так званыя source map файлы. Это в JavaScript пасля... На JavaScript людзі пісаць не любяць. Таму яны пішуць на TypeScript, на іншых мовах праграмавання і гэтак далей. А каб дэбажыць, прыдумалі спецыяльныя map-файлы, которые мапят ітогавы код на зыходны код. То бок, ну, для магчымасці адладкі і гэтак далей. Вось. І ў гэтай map-файлы трапілі ў результат, у фінальны дыстрыбутыў, які сцягваецца канечнымі карыстальнікамі. З чаго можна па факце было прачытаць увесь зыходны код. Што і зрабілі. Што і зрабілі, вядома. І розныя кейкі павылазілі ў тым ліку. Бо гэты Cloud Code, гэта агентная серада, асяроддзе, не серада, серада это дзень тыдня. Вось гэта агентнае асяроддзе у выніку таксама мае некаторыя промпты внутрі в сарцах. Якія, ну, яно, типа, перасылае ў нейкі момант агентам. То з цікавага можна было там знайсці, гэта, напрыклад, быў сістэмны промпт, які забараняе выкарыстоўваць Cloud Code для распрацоўкі канкурэнтнага прадукту, напрыклад. Вось так. Такія промпты былі. Я агулам задумаўся, а чаму яны ўвогуле кладуць на кліенцкі код промпты? Чаму гэта не ведаеш, вось у ця ёсць нейкі эндпоінт, у які гэты кліенцкі код прыходзіць, чтобы перадаць паведамленне ад карыстальніка, весь патрэбны кантэкст і гэтак далей. І чаму умоўна ўсе вось гэтыя рулы, якія прям бізнес-рулы патрэбныя і гэтак далей, не падмешваць на гэтым эндпоінце перад тым, як адправіць у LLM. Тыпу, навошта яны ў выніку все это скармліваюць в дыстрыбутив. Больш за тое, з бэкэндам ты ж, по идее, можешь это пора бы тестировать, там, я не ведаю, одному давать промпт, другому не давать, ці розныя промпты давать на одной и той же выпадок. А тут на клиенте, ну, обновлять часцей можешь на бэкэнде незалежна. Не трэба табе выпускать новую версию софта. Шмат пытань у мяне. Архитектурных. То бок, навошта бізнес-логіка ну, так. На боку кліента. Ну, там без бізнес-логікі не атрымаецца ўвогуле, бо як я зразумеў зноўку, што вось гэтыя ўсе штукі, што ты меншаеш какой-то файл, нейкі файл, выконванне там нейкіх тулоў, гэтак далей, это ўсё ж такі ляжыць на агенце, на гэтым софте, дыстрыбутиве, то я ад гэтага нікуды не пазбавіўся, але, ну, зноўку. Вось гэтыя асаблівыя, назовем іх так, промпты, чаму яны не падмешваюцца дзесьці на бэкэндзе, я не зусім разумею. Ну, але трэба адзначыць, што я, можа, не да канца разумею ўсё ж такі, як пад капотам працуюць LLM, і як кантэкст-менеджмент мусіць быць зроблены правільна. Я трошкі назіраў за гэтай історыяй, ну так, зусім трошкі. Самае цікавае, што я чуў, што Антропік спрабаваў выдаліць гэты рэпазіторый, але нічога не атрымалася, бо по факту яны самі злілі, гэта не крадзеш не нейкі. Ды сімей стрэйкі пайшлі. Все цалкам легальна. Антропік спрабаваў выдаліць гэты рэпазіторый, але аказалася, што ну, цалкам легальна яны самі злілі гэты код. Вы нейкі не крадзеш і можна выкарыстоўваць. Але ж уладальнік рэпазіторыя вырашыў перапісаць гэты з JavaScript на Rust навошта? Невядома. І пры дапамозе, напэўна, клауд-кода таго ж самага. Вось, цікава, як гэта будзе выкарыстоўвацца ўвогуле. Быццам бы з'явіўся новы кліент, цяпер напісаны на Расце, і ён, напэўна, працуе з афіцыяльным API Антропіка, бо гэта ж той самы код, кліент. Што людзі змогуць знайсці там, як выкарыстоўваць, паглядзім, але пакуль нічога такое не бачыў. Просто сам факт таго, што Антропік взяў, выклаў свой код у паблік. Ну, шуму было, нібыта іх мадэль уцекла, а па факце не тое, щоб вельмі, не ведаю, желанная рэч пацекла. Я так разумею, они ўсё роўна нешта выдумляюць на тэму того, каб нельга было выкарыстоўваць не з клодам, і, па-мойму, штосьці нібы паспяхова. Я шчыра не углубляўся. Інфармацыя о том, як яны фільтруюць кліентаў, як яны адрозніваюць клод. Ну, можа, зараз ніхто знойдзе ў кодзе, як гэта працуе, і OpenCode зноў пачне працаваць з Антропікам. Ну, так ты ж ўсё роўна заўжды можаш на кліенце перанесці гэты ключ, хіба не? Ну, я так разумею, там яшчэ ёсць якраз такі легальныя праблемы, тыпу Антропік прыйдзе ў рэпазіторыі OpenCode, і ты ж можа нейкі страйк умоўны кінуць, што мы не дазваляем. Ну, так, можа быць. OpenCode, ён ж адкрыты. Все бачаць. Вось, калі, карацей,
Ну, Атропік трохи абасраўся, але не крытычна. Не думаю, што паўплывае на нешта. Ну, кажуць, што там нейкія цікавыя ўсё ж такі прамты былі і цікавыя тулы. Хацей, ёсць там што павывучаць, это будзе полезно, я думаю, тым же кодексу, таму же OpenCode і так далей. Будзем паглядзець, можа іншы агенцкі софт таксама падцягнецца. Хаця, шчыра, я нават не ведаю, я не параўноўваў, я клод не карыстаўся. Не магу сказаць, ці сапраўды ён настолькі там моцна адрозніваецца ад іншых альтэрнатыўных агентаў, ці сапраўды ён настолькі лепей. Ці гэта проста маркетинг, хайп і так далей. Я, як чалавек, які не карыстаўся амаль нічым, то мне здаецца, яны прыкладна аднолькавыя ўсе. Ну, мне тэж, шчыра кажучы, але ну, я пры гэтым не спрабаваў, не ведаю. Можа, сапраўды там ёсць нейкая магічная палачка, я не ведаю. Ну, карацей, можа нехто стане цяпер лепш за клод, можа і не. Ну, все яшчэ самая ценная это мадэль, нібыта. Мадэль, даныя, на якіх гэта навучалася, гэта бізнес-мадэль, вось, ну, кліенты, ну, прыкладна ўсе аднолькавыя, удобныя. Давай далей. Тэма ад мяне, гэта пра NeoVim, адбыўся рэліз NeoVim 12, гэта адбылося некалькі дней таму. Яшчэ адзін... Наш любимый рэдактор обновіўся. Яшчэ адзін... Когда што ім цяпер не так шмат карыстаешся. Блин, ну ты што? Ты адзіны амаль што прыносіць задавальненне на працы. Пісаецца зручны код. Это правда, конечно. Ну ладно, яшчэ ўсё яшчэ там зручней бывае некаторыя дифы глядзець складаныя в асноўным. Не праз веб зноўку, а адкрыць NVim, адкрыць DiffView, бо навігацыя па коду ёсць. Это нашмат ўсё ж таки зручней. Ты ведаеш? У сэнсе, перайсці да Definition і вы Ты абнавіўся ж так? Так, сам пакет я абнавіў, але канфіг я там пад новы іх package менеджер не мяняў, нічога не мяняў. Ну, у Arch звычайна ўсё хутка, бо на Федоры у меня яшчэ старая версія пакуль. Я пачакаю. Ну, у мяне яшчэ MacBook ёсць, і там таксама Homebrew ўжо тоже ўсё свеженька. Наконт дифаў, там цяпер гэта убудавана. Там нейкі убудаваны плагін есть. Спрабаваў. Так? Не, я не ведаў. Вось, ён актывуецца неяк там Plague Add или Plague Enable і NVim DiffView, здаецца так. Іх уключаецца і можна яго запускаць праз DiffView. Трэба паглядзець будзе, бо гэта зараз ледзьве не самы вастребаваны пасля language сервера tool. Вось, карацей, яны спрабуюць зрабіць NeoVim яшчэ больш, ну, такім удобным, дадаюць усялякія, дадалі UI 2, так называемый, зрабілі больш удобнае выкарыстанне месседжей. Новы плагін-менеджер, я не збіраюся нават тут і пераходзіць. Да Lazy ўжо напісаны і ўсё нібыта пакрывае. Все працуе, і ён больш магутны, гэты Lazy. Бо новы пэкэдж-менеджер, ён даволі такі проста абмежаваны для хуткага старту нейкі. Ну, з іншага боку, ці карыстаешся ты гэтай бясконцай колькасцю фічэй Lazy? Ну, я наладзіў Lazy Loading усялякі на ўсе плагіны. Быў у мяне такі мэта паспрабаваць зрабіць, каб NeoVim запускаўся максімальна хутка. Вось. І? Ну, вось што. Ну, круто. Начинаеш Lazy профайл, глядзіш, якая хуткасць. Там менш за 100 миллисекунд. Ну, класс. DiffTool. Щось у меня нема DiffTool. А, у меня тут NVim еще старый. Понятно, обновляемся. Я только на MacBook побачил новый NVim, значится. Что еще? Был один скандал зарылся с NeoVim 12, а докладнее с треситером. І що з ім? Я бачу, що стості не так з тресітером апошнім часом, ці што, ці у когось праблемы, а я не в курсе вообще. Ты ж на мейн-бренче, так? Переехал з мастера на мейн. Здаецца, мы мерковали, не те. Я, по-моему, прям кампіляў, калі NVim сарцоў ці тресітер, то гэта было всякие ARM, Raspberry Pi і так далей, а так я ж, ну, типа, на арче он бинарный уже собранный, на MacBook он бинарный уже собранный. Плагин для NeoVim, там тресітер NVim. І там адбыўся рефакторинг. Раней быў MasterBench, цяпер MainBranch, ён трошки по-іншаму налажваецца. Вось, і скандал адбыўся, які пасля рэлізу NeoVim 12 мейнтейнер тресітера зразу адключыў падтрымку NeoVim 11 у той же дзень. І, ну, людзі незадаволены.
па-першае, не ўсе адразу абнавіліся, і мы сказалі, мой чувак, можа, ты будзеш выкарыстоўваць нейкія версіі, нейкія рэлізы, каб мы маглі там запініцца і нічога не ламаць сабе. Мейнтэйнер триситера NVim сіхануў і заархіваў рэпазіторыі усе триситер. Тобто, калі ты зараз зайдзеш у гітхабе на триситер, яны все заархіваваныя. Зараз. Так што open source пад пагрозай. Ты якая неженка. Ну як так? Ну, у сэнсе. Блін, ну, як так? Ты дурны ці ты звялекі? Так што будзем чакаць, назіраць, што адбываецца. Я думаю, все-таки чалавек павінен зразумець і працягнуць гэтую справу, а калі не, то нехта іншы. Бо все-таки триситер... Чакай, не. Триситер нібыта не архівіраваны. Триситер NVim. Плагін менавіта. Так. Чакай, я штосьці не зразумеў. NVim же ж статычна залінкованы на триситер. Так, у 12-й версіі ён статычна залінкаваны. А ўжо 11-й был. Статычна Можа, залінкаваны. 11-й. NVim триситер, як я разумею, ён утрымлівае канфігі для ўсіх моў. Так, Public Archive, ага. То бок, у NVim зараз можна саму паставіць гэтыя ўсе query і парсеры, а NVim триситер, ён утрымлівае рэпазіторыі, каб усё было гэта прасцей. Ну тады я разумею, чаму я нічога не заўважыў, бо у меня, по-моему, не стаіць ён. Не, да, я выкарыстоўваю его. Ладно. Але у меня не было праблем, нешта. Не ведаю. Не, так... Можа, пакуль што? Яно і будзе працаваць. Просто для гэтай плагіна не будзе абнаўлення нейкі час. Для плагіна і мовы, калі там выкарыстоўваеш гэтай плагіна нейкія налады, то будуць на сённяшні дзень толькі, умоўна. Вось, карацей, NVim 12 робіцца яшчэ трошкі лепш, няма нейкіх там памятак, нейкіх кілер-фіш няма. Ён як 11, але трошкі лепш. Правда. Ну, напэўна, гэта все пра яго. Ставце, карыстайцеся. Вось. Увогуле, раскажыце, якім рэдактарам карыстаецеся у каментарах дзесьці. Цікава ж. А то мы што? Мы такія дзяды NVim, расказваем вам пра NVim. Ну, слухай, такія тренды зараз, што ніхто рэдактарамі кода не будзе карыстацца, а толькі з чатам размаўляць. І мне не падабаецца. Вось, наступная моя тэма была гэта пра Wine. Пра Wine. Выйшаў Wine 11, і гэта яшчэ адзін рэвалюцыйны рэліз, як тут пішуць. А можа так і не пішуць, але ён вельмі палепшыўся. Расказвай, я не сачыў, не ведаю. Нагадваю, што Wine гэта такая праслойка, якая дазваляе запускаць Windows-прыложэнне на Windows-праграмы на Linux-ах, і была даўно праблема з сінхранізацыяй потокаў. Бо калі пісалі праграмы на Windows, то выкарыстоўваюць прымітывы, якія ўбудаваны ў ядро Windows, яны працуюць вельмі хутка. Для Wine ствараліся кастылі E-Sync і F-Sync, як напісана ў артыкуле ў гэтым. Першы быў, напэўна, F-Sync, калі не памыляюся, і ён працаваў на файлах. Калі патрэбна сінхранізаваць некалькі потокаў, ствараўся файл, і гэта даволі павольна. Ну, зразумела. І там абмежаванне на рэсурсы, бо можа стварацца даволі шмат файлаў такіх. Як папытка гэта пафіксіць, стварыўся E-Sync, магчыма, наадварот, які выкарыстоўваў нейкі іншы інструмент, але таксама даволі-такі павольны ў параўнанні. І вось у 11 версіі разам з патчам для лінуксовага ядра дадалі механізмы ў ядро Linux, і Wine іх выкарыстоўвае. І гэта стала значна хутчэй. Прычым пры ўсім гэта адзін той жа разработчык зрабіў усе 3 рэалізацыі гэтых усяго. То бок ён даволі актыўна працуе ўжо шмат гадоў над гэтым. І эвалюцыйна вырашае праблему. Дык што, 146% эпісаў гульнях чакаць ці як? Слухай, тут былі недзе яго бенчмаркі ўласныя ў артыкуле. Не ведаю, дзе яны зараз, але былі. І там усё вельмі залежыць ад таго, якая гульня. Калі гульня вельмі шмат выкарыстоўвае шмат потокаў, то прырост граменны. Там была гульня Grid 2 пра машынкі. І на яго сістэме на старай версіі Wine, на 10-й там было 116 FPS, а на новым Wine каля 800. У 8 раз гульня хутчэй працуе. Тут прям сур'ёзны з'яўка. Гэта ачмурэць. Удлічваючы, што калі мы абмяркоўвалі 10-й Wine,
шмат якія гульні ўжо працавалі хутчэй, чым на вінзе. Наколькі я ведаю, ўсё ж таки рэальны досвед паказвае, што ну плюс-мінус аднолькава, калі запускаецца. Там нешта Майнкрафт добра атрымлівае плюсаў, але ён не праз эмуляцыю раніцца, таму не той выпадак. Не праз трансляцыю, давайте, ладно, так скажу. Але ну тыпу я просто цікавіўся, я глядзеў ютубчыкі некаторых розных карыстальнікаў, хто там тэсціраваў менавіта розніцу паміж Linux і Windows, і тыпу не тое, каб штосьці практычна было заўважна. Ну так, оно по-рознаму там залежыць, альбо плюс-мінус аднолькава, альбо там ёсць праблемы, бо ўсё ж таки выкарыстоўваецца нейкі API чындовый. Ну так, я маю на ўвазе, калі ўсё ж таки оно працуе ідэнтычна, то менавіта в перформансе оно асабліва розніцы не бачна. Вось так, і на новым Вайне некаторыя гульні таксама не шмат бывае змяніліся, бо там аднапаточныя умоўныя яны выкарыстоўваюцца. Ну так, даволі складана, як чалавек, які крыху цікавіцца распрацоўкай гульняў, могу сказаць, даволі складана выкарыстоўваць шмат потокаў. Вось, нашоў у артыкуле бенчмаркі яго. Dirt 3, я казаў іншую гульню, было 110, стало 860 фэпісаў. Resident Evil 2 было 26, стало 77. Call of Juarez, не знаю, что это за гульня, было 99, стало... Хуарес. Это Хуарес. 224, то есть цікавага. Call of Duty Black Ops написано, што цяпер ён гулябельны. Окей. Так што гэта даволі вялікі буст, які можна чакаць на Linux-ах, гэта можна чакаць на кансолі партатыўнай ад Valve, на Steam Deck. Так што можна сказаць, што год Linux працягваецца, ён робіць вялікія крокі наперад. Будзем чакаць. Год Linux працягваецца ўжо 5-й год, не? Можа, яны не скончацца цяпер ніколі. Я вельмі чакаю кантролер ад Valve. Чаму яны, я не ведаю, не выпусціць его асобна? Яму ж не патрэбна памяць, яму не патрэбны SSD. Дайце мне кантролер. Ну, я думаю, не банкам хацяць прадаваць гэта ўсё. Дайце мне кантролер, мне не цікавіць Steam машин. Вось, фэпісы вырастуць, і іншае абнаўленне даволі цікавае для дзядоў. Напэўна, напісана, што WoW 64 цяпер completed. То бок яны рэалізавалі сабсістэму для Windows 64 і Windows 32 і заадно Windows 16 біт, то бок... Такія ёсць? Ну, гэта вельмі старое нешта. І цяпер, як пішуць у артыкуле, можна запускаць вельмі старыя гульні на Linux-ах. Яны збольшага ўсе працуюць. І наколькі я ведаю, там ёсць іншыя праблемы. Там стары DirectX вельмі кепска трансліруецца ў сучасную OpenGL ці Vulkan. Так, нешта такое ёсць. Але ўсё адно шмат якіх 16-бітных праграм не запускаецца на Windows 11, як я чытаў. Там гэта ўсё павыкідалі альбо зламалі. А вось Wine наадварот, цяпер рэалізаванне якія стандарты і ўсё гэта працуе. Вось, і што яшчэ? Трэба знайсці дзесьці на торрентах, можа, гульню Chronicles of Black Moon, здаецца, яна называецца, ці щось такая больно драўнючая гульня, якая, мне здаецца, ўжо на XP-шкі не хацела запускацца. Ну вось паспрабуй, цікава будзе. А вось на 95 яна працавала. Паставь апошні Вайн і паспрабуй, што там будзе. Вось, і так, што яшчэ ў 11 версіі? Ну і закон таго, што рэзвазі гэты WoW 64, цяпер яны павыдалялі, здаецца, 32-бітныя бібліятэкі якісь, перад нейкі лэйер існуе там, які ўсё гэта апрацоўвае. Чуеш, NVMe яшчэ до Дарча не далецел, дарэчы. Яшчэ 0.1.7. Ага. Ну, трэба чакаць. Ну вось людзі таму і сварыліся на гэты NVMe Tracitator, што ты, чувак, прыбраў падтрымку, а NVMe яшчэ не абнавіўся нідзе. Людзі абнавяць зараз плагін, усё зламаецца. Магчыма, я буду заўтра. Калі працаваць буду. Не абнаўляйся, на усялякі выпадак. Яшчэ што па Вайну? Па Вайну ўсё. Ну тады добра, чакаем, можа, Proton 11 яшчэ, патчамі ад Valve. Слухай, напісана, што ёсць вот этой Proton GE версія. І ён ужо ўсё гэта ўтрымлівае. Але ж это не Valve зрабіла просто. For your information. Вось, поэтому я думаю... Сумяшчальнасць можа быць не паўсюль дапільная. Так, Valve зараз у Proton гэта ўсё замержыць, апошні Вайн. Гэта ўсё стане на Steam Deck, на Steam OS і магчыма, нават на эмулятаркі розныя. На розныя эмулятаркі.
бо у меня ёсць Android-эмулятарка, і я думаю, яна на арміі. І я перыядычна запускаю там відэо з гульні. З апошняга вось вышедшую хайповую Myogenix. Цудоўна сябе адчуваю на эмулятарцы андроіднай. То бок я з гэтым андроіднай эмулятаркі бывае стрымлю з ПК, а бывае штосьці спрабую ставіць прямо на яе. І Myogenix цудоўна на ёй працуе, і мне прям даспадобы. Яна, конечно, даволі графічна прасцецкая гульня Myogenix, але ўсё роўна свежаеш. Ну вось запусці, паглядзі, колькі зараз фэпісаў, потом абнавішся, паглядзіш яшчэ раз. Там щось, напевно, 25-30, але, знову, для такої гульні, як Myogenix, більш, чим достатково. Яна не FPS і так далі, не хутка, тактична, все нормально. Покрокова. Вось, тады наступная тэма. Вайн скончыўся, але год Linux не скончыўся. Я працягваю назіраць за Linux Tech Tips каналам, і яны зноў ладзяць эксперымент, яны зноў спрабуюць перасесці на Linux-сістэмы. Яны ўжо такое рабілі калісь, але зафейліліся даволі такія. Я шчыра здзіўлены з такім імям, з падтрымкай фреймворкаў, ён не карыстаецца Linux-ом, для мяне это дзіва было, шчыра кажучы, агулам. Ну, да яго ў госці заходзіў іншы Linux. Бачу, ты такой ці не? Бачу. Linux Torvalds і Linux Tech Tips. Так, бачу, але так і не дабраліся рукі паглядзець, але трэба. Вось, магчыма, пасля гэтага не спрабуюць гэты эксперымент зрабіць. Што цікавага? Цікава, якія яны абралі дыстрыбутывы ў гэты раз. Ты не глядзеў? Что там был? Базит? Давай версии. Я глядел. Ты глядел. Я просто уже мог подзабыть. Я памятаю, что был Базит, у одного чела, у другого чела Качи, напевно, да? У третьего. Ці не Федора твоя любимая? Не. Тады я памятаю... Чекай. System... Я спочатку паспрабаваў дыстрыбутив от System 76, правильно? Попос, так. Попос, да, ё. І у яго штосьці у самого Лайнуса не атрымалася, і ён штосьці, по-моему, пераставіў, але не памятаю, на што. Ці Кубунту, ці щось такое. Здаецца, ён застаецца. Он будзе спрабаваць Pop-OS. Ён паспрабаваў пагуляць у камп'ютарным клубе, паставіць адразу. Але былі праблемы, ён в Left 4 Dead, здаецца, не атрымалася у гульню. Я здзіўлены, што чалавек просто вось прям перад самым мерапрыемствам вырашыў накаціць новую аперацыйную сістэму і такі, все будзе нормально. Там шмат з'яўленняў. Па-першае, Попос ён спрабаваў у мінулы раз, яго нічога не атрымалася. Цяпер зноў ён на той же Попос спрабуе. Але, як пішуць шмат хто, Попос сёння не ў самым лепшым стане, бо ідзе актыўная распрацоўка Cosmic DE, і там яшчэ пакуль ёсць багі. Ён не вельмі стабільны. Аднак сярод гэтых трох дыстрыбутиваў дакладна ёсць Arch-based, наколькі я ведаю. Базит. Слухай, там, здаецца, быў Arch-based. Catch-OS. Здаецца, так называецца. І ці Catch. Хто з іх Arch-based? Catch-OS. Які дыстрыбутыў зараз выкарыстоўвае Алехновіч Віталь? Тэж або Базит, або Catch. Catch, здаецца, ён выкарыстоўвае Catch, і, здаецца, вось нехта з Linux Tech Tips таксама выкарыстоўвае Catch, спрабуе. І, ну, вельмі цікава, насамрэч. Так, Catch Arch Linux based. Так. Это добра. І гэта вельмі цікава, бо... Фреймворк спансуе Catch. Так. Я некія акцэнты чую ў твоім голасе, і быццам ты зараз пабежыш таксама глядзець больш пра яго. Не, у меня ж уже ёсць Arch Linux дома, навошта мне новы Arch Linux. Вось, мне так здаецца, Arch Linux гэта даволі хайповы сёння. Ён і раней быў такі окей, а зараз яго даволі шмат развіваюць. Гэты Catch-OS, які... Ну, ён на першых месцах па папулярнасці недзе. І, кажа, фреймворк яго спансуе. І я так і разумею, ён даволі френдлі, бо у людзей не вельмі шмат з ім праблем. Ну так, типу... І той же... Arch з чалавечым інсталятарам, лицом і так далей. Cloudflare яшчэ спансуе, дарэчы. Ты же з тым OS таксама ён же Arch-based. Так, я ведаю, але Valve яго даволі моцна закруцілі па-свойму, карацей. Там у яго сістэма карацей этих леераў, типу базовая сістэма, зверху леер, там яшчэ чагосьці, штосьці яшчэ. Вось яно, леерная такая, карацей, калі ты абнаўляеш SteamOS, і калі ты ставіў штосьці не из Flatpak, а менавіта сістэму праз Pacman, то яно нахер злетае. Пасля апдейту. І мне это так дратуе, бо у меня паспорт-менеджер толькі
праз сістэму можна паставіць, а не ва флатпаке яго няма. І ён кожны апдейт злетае. Я, дзякуй Богу, не часта его выкарыстоўваю на Steam Deck'у, але калі выкарыстоўваю, кожны раз мне его заново накатваць просто трэба, бо его няма. Ну, слухай, гэта ж такое рашэнне для стабільнасці, я как разумею. Такім чынам, как... Для стабільнасці апдейтаў менавіта, да. Ну так, это, калі ў сістэме нешта пайшло не так, то ты перезапускаешься і зноў все працуе, все откосілася. Не, оно не атрибута скидывае, оно, типу, умоўна, у тебя есть магчымасць зрабіць вось гэты сістэмны леер writable, і ты можаш паставіць свой софт, і да апдейта ён там будзе жыць. Але да апдейта, в сэнсе апдейта самой Steam'оса. Але я сваім паспорт-менеджерам на Steam Deck'е выкарыстоўваю якраз такі, ну, типа, один раз, і не до наступного апдейта, а наступны раз, калі я выкарыстоўваю паспорт-менеджер, у меня ўжо сістэма паспела абнавіцца, вось. Один ці болей разоў. Ну так, не вельмі зручна у тебе. Але я ж кажу, у меня зараз Steam Deck это просто тонкий клієнт до моего ПК у пакоі з праектором, дзе я ці мы з дзяўчынай разам гуляем. Cloud Gaming? Не клауд, але стрімінг домашні інхаус. Вось, вяртаешься до навіны. Вось трэці дыстрыбутыў я не ведаю ўвогуле. Што там, як, не памятаю. Але цікава, што не ўлічваючы зноў праблемы Лінуса, якія здараюцца заўсёды быццам бы ім не шансую з Лінуксам увогуле, а астатнія вельмі пазітыўна на ўсё гэта кажуць. І у них ёсць таксама падкаст, і яны абмяркоўваюць, як увогуле эксперымент ідзе дзень да дня. І шмат хто кажа, што такое задавальненне працаваць з Лінуксам, вось калі трэба прыходзіш на працу, береш працу ноутбука, там Windows, такі думаеш, няўжо тут нейкія абнаўленні пасталася зноў і нешта зноў зламалася. Ну, шчырасці дзеля, да, мне хочется знесці сваю відовасць у карысць Linux. Адзінае, што я баюся за ўсе наладкі там для агучкі і так далей. Ты можаш быць першым, хто прынесе Linux у сусвет агучкі. Там, ведаеш, там нават той же софт ёсць, правда, под вайном ён запускаецца, але это афіцыйны спосаб яго запусціць. Нейкія весці плагіны мне не патрэбныя, яны звычайна патрэбныя тым, хто зводзіць фільмы. Нібыта, мне і можна было б пераехаць на Linux на віндзе. Колькі я відосаў за апошні час змантаваў? Прыблізна ніхера. Таму з рэзолвам мне теж дохацца не трэба будзе здавічы. Хаця ён там таксама мусіць запускацца. Адзінае, што у меня ж NVIDIA картка. І я ж не захачу Hyperland, а на Hyperlandзе NVIDIA нейкі несумяшчальнасці ёсць. Так теж не хочется гэтым разбірацца, калі шчыра. У меня вось это, я в гэта веду, вось гляджу зараз падчас падкасту, калі записываю агучку і ўсё по факту, бо астатні час я стрымлю гульні з гэтага ПК на нейкія іншыя кліенты. Літаральна на ўсе амаль ніколі не сижу непасрэдна за ПК і не гуляю. У тебе 11, так? Здаецца, это 11, так, 11. Ну я, вельмі рэдка яе сам абнаўляю, яна там час ад часу сама штосьці абнаўляецца, але нібыта у межах разумнага нічога моцна не ламаецца. Але яна брыдкая, шчыра кажучы, мне не падабаецца теж. Я один раз толькі запускаў за апошнія гадоў 5 на віртуалцы, гэта 11-ю. Яна працавала вельмі жудасна, я паставіў 10-ку, яна працавала трошкі лепш. Конечно, яна там да халеры ўсяго непатрэбнага здаецца бы. А яшчэ як вось казалі таксама ў гэтым відосе, што калі ты не Linux, калі ў тебе няма такіх праблем нейкіх невядомых з Linux, то ты паставіў сістэму і адразу ўсё працуе. Не трэба мудохацца з драйверамі, з нейкімі дадатковымі абавязковымі праграмамі, з іншым. Паставіў, спампаваў Steam і гульняеш у сваёй гульні. Быццам бы вось... Не ва ўсіх. Все яшчэ не все добра з чытамі і мультиплеернымі праектамі адпаведна. Колькі такіх гульняў? Яны ёсць. Дарэчы, а там жа ж з адносных навінак, ці я не памятаю якая, ці нейкі Resident Evil, ці нейкі Silent Hill, ці нейкі, можа, Call of Duty нават. Нейкая адносна недавно гульня выйшла, якая патрабавала, чтоб у цябе для сваёй DRM, по-моему, абароны патрабавала, чтобы у тебя был Secure Boot включены, адпаведна, у іх нейкі софт, які ажно туды лезе неяк на ўзровень ядра аперацыйнай сістэме, і вядома, яна ніяк не працуе на Linux. І калі не памыляюсь, яна пры гэтым была сінглплеерная. Сінгл? Ужас які.
Та-да, жах. Неяк увогуле, калі ўжо казаць пра гульні апошнім часам, можа нешта за мною, а можа насамрэч нешта з гульнявой індустрыі і нешта цікавага не адбываецца ў гэтым свеце. Я вось, мне скончылася падпіска на PlayStation, і я вось думаю, пакупаць новую чи не. Ёсць гульні, якія трэба гуляць, альбо няма такіх? Ну, слухай, у мяне, па-першае, Факторія моя любимая гульня, я который раз скажу. А апошнім часам на ПК я заліпаю у Witchfire, але, здаецца, яе няма на кансолях. Але вось гульня прям класная. І бывае, ведаеш, дзень-два в какую-нибудь десятину позаліпаю, ці у штосьці на свічы. Я вось ад нефік рабіць пачаў в Fortnite гуляць. Прям в класічны Fortnite, типа гэтых сусветах прыгаеш? Ну, класічны так, там дзе, ну, раяль. Але без забудовы, бо я ўжо занадта стары для этой херні. Мне адразу не падавалася забудова, там можна включыць рэжым, дзе просто страляць і ўсё. Так. Я теж, ну, карацей, на самом пачатку, калі не было ўвогуле рэжыму без забудовы, і большасць гульцоў яшчэ не былі кіберкатлетамі ў гэтым сэнсе, мне насамрэч нармальна гулялася. Але ў нейкі момант же ж людзі, ну, пачалі просто будавацца так, што я нават гляджу, мне цяжало, цяжка глядзець. А яны прям могуць это, типу, вельмі хутка будаваць. І я такі, типу, всё, не-не-не. Потым пару разоў, да, запускаў, ну, я, типу, літаральна па адчуваннях 10 раз у год захожу ў гэты Fortnite, один раз пабегаю ў рэжым незабудовы і кідаю. Нешта есть. Увогуле, вось светавыя гульні, так здараецца, ты пачынаеш гуляць, здаецца цікава. Новыя механікі, там, новая гульня ўвогуле. А праз некаторы час такі, блин, адно і то же. Альбо наадварот. Дарэчы, таму мне Witchfire зайшоў, што наадварот, ён, типу, вось, ведаеш, ён кшталту вось гэтага экспірыенса потнай кібермесіва дае ў выглядзе сінглплеернага экспірыенса, карацей. Яна, ну, не ведаю, Руді там мне в Твиттер пісаў, што ён чакае нейкі сюжэт, а там па мне так сюжэта два радка, як дядька Кармак вось завяшчаў, типу, сюжэт можна, типу, на readme.txt пакласці, а ўсё астатняе чысты геймплей. Бегаеш, страляеш, ад стваральнікаў пейнкілера, вельмі, не ведаю, вельмі клёвы ганплей. Так яна мне, карацей, заходзіць пакуль што. Я нагуляў, вось, нават сёння выхадны ж. Типу, я гадзінкі так 3 сёння сел, як заліп, з такім задавальненнем. Колькі я сумарна нагуляў, цікава. Сумарна я 13 гадзін пакуль толькі нагуляў. Але мне падабаецца. А якія сэнсы ты гульні? Ну, ты, типу, паляўнічы на... Ну, такі, ведаеш, я не ведаю, это штосьці, типу, roguelike extraction такі. Ты паляўнічы на ведьм, ты высаджваешься на лакацыю, збіраеш, палюеш на монстраў, от этого атрымліваеш ведьмы вагонь, які дазваляе табе неяк прокачвацца. І у цябе, типу, шмат такіх вось выбегаў, ты неяк прокачаўся, ты можаш адкрыць нейкі новы ўзровень, оно тебе адкрывае як і геймплейныя элементы, так і нейкія сакрэты на гэтых картах, на якіх ты высаджваешся, так і новых ворагаў, так і больш складаныя іспыты, так і, карацей, шмат усяго табе накідваецца ад таго, што ты вось, типа, перайшоў нейкую планачку. І, карацей, ну, так, неяк, ведаеш, бодренька зроблена, прям, не ведаю, мне прям вельмі цікава. Ну, яна такая, ведаеш, ну, потненькая крышечку. Я б не сказал, што она там разносіць капцы, але вельмі её цікава гуляць. Яна яшчэ пакуль у раннім доступе, нібыта яны ўжо там плануюць рэліз, але вось пішуць, што яны ўжо даўно плануюць рэліз, ўсё ніяк не даплануюць. Да, вось так падкаст «Праграмісцкі код» ператварыўся ў гульнявы код. Слухай, гульні таксама праграмы. Справядліва. То я гляджу, даты на PlayStation няма на рэліз, і пра планы быццам бы таксама не вельмі шмат напісана. А па малюнкам яна мне нагадвае некую другую гульню, таксама дзе экстрашн шутер, таксама Хант. Так, вельмі падобна. Яна ўсім нагадвае Хант, і з-за чаго у ўсіх просто ёсць адчуванне, што это, типу, таксама нейкі онлайн-экспірыенс. І я сам так думаў да некаторых часоў, але, типу, паглядаваў. А ў нейкі момант я зашоў на старонку, гляджу, сінглплеер, і такі, што? Сюда зас. Купіць. Ну, бо Hunt Showdown выглядаў вельмі стылёва. Я яго ні разу не гуляў,
але на стрымах глядзеў з вялікім задавальненнем, бо цудоўная гульня. Хант павольней, як я на мою думку, хант павольней, чым вось гэты Witchfire. Але яшчэ раз, ну, я у нейкі момант просто разумею, што, ну, это все кіберкатлецкія штукі мультиплеерныя. А дзе есть мультиплеер і какой-то компетишн, там будзе відавочна нейкі, заўсёды нейкія імбовыя чэлікі, з якімі я не магу цягацца, мне не цікава становіцца. Вось, таму я вельмі рады, што на сінглплеерная і дае такі вось досвед клёвы. Ну, карацей, я сур'ёзна, я вельмі захаплены гэтай гульні. І калі вы хацелі пагуляць, калі вы спрабавалі пагуляць у Hunt Showdown, і у вас нічога не атрымлівалася, і вы это кінулі, то вось мае сэнс паспрабаваць Witchfire. Хтосьці яшчэ туды Experience Souls-like прыпісвае. Я не разумею, у якім месцы он Souls-like, у сэнсе, там ёсць босы. Там ёсць босы, якія табе за сраку надзіруць, але, ну, блин, давайте ўсе гульні з босамі, якія надзіраюць сраку, записваць у Souls-like. Так, вось у мяне таксама з мультиплеером такая праблема, што ну, каб атрымлівалася, трэба задроціць. А що, ёсць час на задроцтва? Да. Нема. Поэтому патрабуецца некая гульня такая, каб ты зайшоў, сесіёначка простенькая, пасля працы зайшоў, адпачыў там і пайшоў далей. Табе патрэбны Witchfire. Ну, блин, ну... Бо яна якраз такая, у сэнсе, ты літаральна, ну, ран на выспу зрабіў, ну, умоўно, там, типа, 5 картах і так далей. Ты зрабіў ран, это хвілін 20-30, і все, ну, типу, ты закончены экспіріенс атрымаў у нейкім сэнсе. Крышечку прокачаўся і штосьці новае пабачыў і да наступнага разу. І на ProtonDB яна платінум Witchfire. То бок на Linux яна працуе без праблем. Ты на Steam Deck спрабаваў? Не спрабаваў. Коштуе... На вас мне спрабаваць на Steam Deck, калі у меня 3080 тут под рукой ёсць, і яно дакладна хорошо робіць. Ну, каб на канапе ляжаць. Вось. Усё яшчэ я магу это... Ну, я паспрабаваў азноўку гэты маленькі мой эмулятор андроідная, я на канапе і звычайна карыстаюсь, яна яшчэ легчэй, чым Steam Deck. І, ну, типу, зноўку, я это раблю пра стрымінг, але, шчыра кажучы, з геймпадам там, ну, такое. Трэба мышка. Нават я вельмі, калі быў у мяне перыяд, калі яшчэ там 2017-18 гады, я купіў свой першы Switch, і калі там я выйшаў з Splatoon другі, я не памятаю, але як выйшаў, я даволі актыўна ў яго заліпаў. Таксама мультиплеерная сесіёнка, і, карацей, у яго адна з асаблівасцей, што ты вверх-уніз стікам не глядзіш ніколі, толькі гіраскопам. І я вельмі наблатыкаўся, карацей, да такого кіравання, што цяпер у любыя нейкія шутары і гэтак далей, калі я спрабую гуляць на геймпадзе, я абавязкова включаю падтрымку гіраскопа, бо я не разумею, як інакш трапляць, але ўсё роўна скіл згубіўся. Я калі раней казаў, што амаль не адрозніш ад мышкі, тыпу, разам са стікам, тыпу, са стікам ты робіш крупны мув, і гіраскопам паднаводзіся, тыпу, умоўна, чтобы в галаву трапіць, штось такое пацэліць. Вось. Ці то не так дасканала просто это зроблена, як Nintendo зрабіла са сваім тайтлам. Ці яшчэ што, но мне не атрымліваецца ўсё ж такі такі досвед, але калі я гуляў з Splatoon вельмі актыўна, я прям казаў, это амаль мышка, сур'ёзна, кампіляцыя стіка плюс гіраскоп, это амаль мышка. Так, у Nintendo за это зроблена вельмі цудоўна, і калі гуляю на PlayStation, вельмі не хапае. Але як я разумею, гэта зроблена таму, што, ну, таму што на Xbox гэта немагчыма ўвогуле зрабіць, якая была больш... Ну, у PlayStation есть гіраскоп контроллер. Так, але ў гульні не даюць нічога такога мультиплеернае. І зноў перавага ПК Баяр, бо Steam Input табе дазваляе взяць, завязаць гіраскоп, нават калі гульня не падтрымлівае, бо ты, ну, типа, просто мапіш ее на свой правы стік, умоўно кажучы. Яно ідэальна працуе. Адзінае, што, да, табе крыху трэба пакваряцца там з чуллівасцю і так далей, щоб, ну, яно адчувалось так, як табе трэба менавіта. Карацей, гульня выглядае вельмі цікава. На маім кампе яна не пойдзе. На PlayStation я нема, поэтому буду праходзіць по Твичу, калі хто будзе стрыміць. На мяне не глядзі, я ўжо даўно не стрыміў. Але Тодзі збіраўся пастрыміць. Я калі напісаў у Твіттеры, што мне вельмі апошнім часам заліпаецца эта гульня, ён напісаў, што трэба будзе неяк пастрыміць. Ці сапраўды ён пастрыміць, ці не, это ўжо, канешне, іншае пытанне, але будзем чакаць. Ну, калі спадабаецца... Калі Тодзі ты слухаеш, то вось, тут ужо ёсць адзін чалавек, які чакае мінімум. Калі спадабаецца, то будзе, напэўна, не раз стрыміць.
Не, так ён ее уже гуляў, зараз пагляджу. Дакладно, ну, типа, already own this game у меня в Steam светится. Але я не могу паглядзець, походу, колькі менавіта гадзін ён правёў. Трэба, знайсці цяпер. У его даволі шмат гульняў, тому вельмі складана знайсці. Games. 600 штук. Охренеть. Find a game, від 13 гадзін таксама. У яго столькі ж на гульні, як у мяне, але, по-моему, больш ачывак. Ну, 13 гадзін не так і шмат, здаецца. Але ж... А не ровно столькі ж ачывак, колькі ў мяне. Одинаково пройшли. Ну, короче, паглядзець, ці такія ж ачывкі, ці не. А на Твиче вовле такой категории нема. Чого, що? Twitch на Твиче не нахожу. Да, на Твиче нават нема. Ну, на, може, ранній доступ, може, тому я не ведаю. Я не ведаю, яка зараз палітика у Твича. Ой. Да, нема, сапраўды. Зараз столькі гульняў у раннім доступе жывуць шмат гадоў. А, не, я знайшоў. Я тебе у телеграмчик скину. Там ровно 0 стрімов. Насамрэч, нават, ну, мне здаецца, яна не заслугована, не папулярная. Караці, вельмі, мне здаецца, клевая гульня. Так. Ну так, 3К фоловераў ні аднаго стріма. Окей. Ну што, будзем яшчэ якую тэму браць, ці не? Давай, можа, хуценька пробежимся, што ты, як ты глядзіш на ARM лэптопы. Ці глядзіш на іх увогуле? Бо я гляджу, мне цікава, але толькі гляджу. Слухай, я калісь на вас пробаваў тэму дадаць параўнанне працэсараў ARM-ных і x86, і што ўвогуле адбываецца, але не знайшоў час падрыхтавацца. Бо было ж такое, што, ну, спачатку Apple выпусцілі свае лэптопы на ARM, і усе былі вельмі задавольныя. Потым паспрабавалі такія же зрабіць для Windows. Таксама шмат ARM лэптопаў. Таксама пра гэта шмат дзе пісалі, але нешта я апошні час не назіраю іх. Бо наколькі... Ну, нібыта Snapdragon выпусціў там свой X-Elite лінейку працэсараў сваі. Яны нібыта зараз даволі такі, ведаеш, ну, нейкай колькасці лэптопаў ставяцца. І нібыта яны даволі такія канкурэнтна здольныя, што ли, адносна тых же Apple Silicon. Але гэтыя лэптопы каштуюць як крыло самалёта, божу. Як той Mac. Слухай, у меня такое разуменне, што у Apple все атрымалася, бо, ну, як звычайна, у них один продукт, у іх свой набор праграм сваёй экасістэмы, они ўсё хуценька перакампалівалі на ARM, усё у них запрацавала, усё нормально, это smooth experience. А на Windows, калі ты спрабуеш пераехаць, то трэба неяк дамовіцца з усімі распрацоўшчыкамі, каб яны свае топавыя прадукты таксама перарабілі для ARM. Всякие там, што там ёсць. Так, там складана. Фотошопы, гульні, усе гульні павінны працаваць на ARM добра. Ну, свае прадукты Microsoft мусіць перарабіць, а у них таксама, магчыма, аддзелу да халеры і не атрымліваецца дамовіцца. Ну так. Таму, вот, мне здаецца... Але Linux добра себе адчувае на арміі ўсё ж таки. Ну, так, але ж ніхто не робіць ноутбукі быццам бы вот, для Linux, як мэтавай аўдыторыі. Все выпускают забудованными в Windows, а Linux... Целый фреймворк и ThinkPad. Фреймворк, ThinkPad, трошки Dell. Ну, такое, не вельмі распаўсюджанае, здавалось бы. Ну, твоя правда. Маеш рацыя. Я насамрэч, што хацеў сказаць, дарэчы, наконт Apple Silicon. У іх сапраўды шмат што атрымалася. Я зноўку, калі выходзіў вось гэты MacBook Neo, абраны. Мне вельмі зацікавіла ўсё ж таки мець MacBook под рукой, не як типу асноўная машинка, як нейкая дадатковая, якая могла бы быць, ведаеш, лёгкая, холодная пажадана, бо, ну, типу, на каленях незручна трымаць. Чтоб я мог там, не ведаю, нешта в блог попісаць, нешта так, ведаеш, левой пяткай попраграмаваць под серыяльчик ці щось яшчэ, штосьці паспрабаваць, нейкія эксперыментікі прарабіць і так далей. І вельмі меня зацікавіў этот MacBook Neo. Я нават подумывал, што я его куплю. Але я раптоўна знайшоў раздзел refurbished MacBookов прямо на афіцыйным сайце Apple. І за той же кошт я побачыў там MacBook Air, амаль за той же крыху даражэйший, MacBook Air на M4. Толькі хіба што толькі з 256 SSD, але я подумал, што мне хопіць. І там, ну, типу, ну реально, колькі 3500 злотых, караці кажу. Умоўна, я не памятаю дакладную цену, але 10 в районе гэтага. Ну, я щось паглядзеў, вырашыў, што это падарунак, і вырашыў, што трэба взяць. Взяў?
взяў. Довольны? Ну, ведаеш, ён якраз вось тую задачу, мэту маю і выконваю, якую я хацеў. Типа, это не MacBook, з якім я пастаянна працую, і так далее. Для этого у меня есть фреймворк. Для гульняў у меня есть ПК. Для вось такой канапнай нейкай паўэксперыментальнай, можа, творчай нейкай працы у меня вось MacBook. І адзіны вось нюанс наконт Apple сілікона, які я заўважыў, што ўсё ж такі іхняя розета не цалкам сумяшчальная з x86. Я збіраў адзін праект в докеры праз розету, чтобы в мэтах запускать на Linux серваке в звычайным x86. Яно крэшаецца. Там ёсць крыху нативного кода, і яно крэшаецца, яно не запускаецца ў выніку. То бок ты не можаш докер image там з свайго лаптопа адправіць на сервак. Не мог бы, каб не дадатковы софт. Відавочна, умельцы зрабілі абвязку над QVM, як это віртуалка называется? QMK? Не, QMK это фермворк. QEMU. Вот этот, вось гэты. Над QEMU, да, все правильно. Слушно. Над QEMU зрабілі враппер, у тебе, ну, типу, одной командочкой запускаецца QEMU машинка, адразу там падымаецца докер, ты адпраўляеш туды там штосьці сабе збілдаць, калі табе трэба адправіць імідж са свой, ну, так, ведаеш, для пет-проджектаў ніякого, ні регістрі, не треба і так далей. Дык вось, са свайго лэптопа прямо на сервак пушыш докер імідж, і, типу, ўсё, чик-чик-чик, паехала. Таму нават, калі розета не спраўляецца, не дае рады. Вельмі ў вузкіх кейсах відавочна, што звычайнаму карыстачу MacBook такое не патрэбна. Тым не менш, ось, ёсць і воркараўнды, таму трэба сказаць, што іх реально атрымалася вельмі добра. Слухай, адразу некалькі думак у мяне на той фонд, усе ў разных напрамках. Першае, ты не думаў паставіць Омарчы? Дык з M4 не ўсё так проста. Там, по-моему, Linux толькі на M1 і хоць неяк пачаў заводзіцца. Не ведаю. Ну, просто я вспомню, што гэта гісторыя, калі людзі у якіх старыя макі, яны ставілі... Дык там увогуле, по-моему, інтэлаўскі макі маюцца на ўвазе, не? Не памятаю. Трэба паглядзець. Думка номер 2. Я уже здесь пісаў, можа, у якіх чатах. Мне здаецца, Apple выпускала гэты ноутбук, Apple Neo, так, як канкурэнцыю для хромбукаў. Ну так, нібыта ўсе пра гэта так і пісалі, як мінімум. Бо, наколькі я ведаю, там у США хромбукі вельмі папулярныя для іменно адукацыі. Яны выкарыстоўваюцца ў школах і універсітэтах глобальна. І лічы Google монополіст на гэтым рынку. І вось гэтыя Neo, яны будуць спрабаваць там канкурыраваць на гэтай сістэме. Ну, падобна, што так. Для кагосьці можа быць яшчэ аргументам, што яны такіх цікавых колерах. Разнакаляровыя, гэта я не глядзеў. Але там, дарэчы, там же ж чып не M серыі, не Apple сілікон. Это теж, напэўна, сілікон лічыцца, але чып A18 Pro са старшага айфона 18-го. Калі я зараз не памыліўся, можа 17-й. Ну, карацей, вы мяне зразумелі, напэўна. Вось, і трэцяя думка, як то закон Мура, да? Вось, які больш не працуе, і апошнія гады працэсары, ну, мне так здаецца, не робяцца значна больш магутнымі, па-першае, а па-другое, ну, оно не патрэбна. Ну, нібыта так. Я калісь для сябе некалькі год таму браў той самы Refurbished CMPad, или просто бэушны. І, ну, працэсара для там умоўнага сёрфінга і нейкія хобі і нейкай працы, яго хапае цалкам. На гульні ён спачатку не быў падрыхтаваны. Ну, так. І вось атрымліваецца, што сёння браць новы ноутбук, ну, не абавязкова зусім. Даволі шмат прадуктаў прадаецца на другасным рынку, даволі шмат ноутбукаў ад карпарацый, якія проста абнаўляюць ноутбукі, бо час скончыўся падтрымкі іх, але ноутбукі цалкам працоўныя і цалкам будуць пакрываць большую частку патрабаванняў звычайна. Ну так, я теж, мне здаецца, што працэсар ўжо даўно не з'яўляецца вузкім месцам. Мне, ну, я калі вы штосьці ўпіраюся, так звычайна в рамку. Софт у нас аб'ектыўна не аптымізаваны, часам цячэ, часам яшчэ штосьці. Реально, ну, типу, умоўно, браузер раз у тыдзень, калі ты не работаеш, не выключаеш комп, а просто ў сон адпраўляеш браузер, всякие там тимзы, слакі, іншыя праграмы, варта просто тупо выйсці цалкам, ведаеш, типа kill-9 зрабіць умоўно. Ну, я маю на увазе, чтобы он докладно все ресурсы вызвалил и запустить наново.
Просто раз умоўна на тыдзень вось так зрабіць, і тады ты можа не ўпрэшся ў рамку. А я перыядычна забываю гэта зрабіць. І бывае такое, што калі вось уже в потолок рамкі ўходзіш, то там пачынаецца некая фігня, вся сістэма замірае, нічога нармальна не працуе. Прасцей ребутнуцца, чым дачакацца, пакуль OM-кілер штосьці зробіць. Ведаш, як гэта у тэмах на рэдзіце таксама, калі нехта піша, што цяжа памяць, некая праграма там не аптымізавана, людзі ў каментарыях пішуць, ну, невыкарыстоўваная памяць, гэта змарнаваная памяць. Там. Ну, так, яна мусіць выкарыстоўвацца. Ёсць такое меркаванне, і, напэўна, у ім ёсць сэнс, тыпу, ну, яно ж ўсё роўна электрычнасць жуе, ты правільна, незалежна таго, колькі ты дадзеных там трымаеш даных. Але все роўна, ну, як-то сябраваць трэба. Іншым праграмам тоже. Что ты думаешь наконт RM лаптопаў, не макаў? Яны дарагія, вельмі цікава. Я б патрымаў у руках адзін такі які-небудзь, калі раптам вы шукаеце, дзе купіць рэкламу. Зраблю агляд. Ну, слухай, вось навошта ён для цябе? Ну, цікава, банальна цікава. Ну, это ж энергаэфектыўны працэсар, ён не такі гарачы працэсар. Ну, шмат у чым цікавы. І ўсё яшчэ, ну, такім уже моцным армам ўсё ж такі нібыта патрэбна нейкая вентиляцыя, ці актыўнае, ці пасіўнае ахалоджанне, ну, прадуманы ў сэнсе, не проста ты кінуў камень і ўсё, і жыві. Трэба штосьці з гэтым інжынерна падыходзіць да гэтага пытання, але, ну, фреймворк грэецца. Фреймворк я не хачу там класці на калені, напрыклад. А працоўная цалкам машынка, якая можа як і, типа, і да манітора падлучыцца, і на каленьках пабыць, калі хочацца. Клёва ж, напэўна, мне здаецца. А яшчэ яны больш кампактныя, нібыта, менш важаць. Тэж зручна ў заплечнікі вазіць кудысьці. В офіс і ў падарожжа. Атрымліваецца ли, што ARM лаптопы гэта канкурэнты планшетаў, ты ж айпадаў? Ну, глядзі, айпады ж з іншай аперацыйнай сістэмай ўсё ж такі, нават зноўку Apple ж зараз выпускае свае айпады на M-чыпах. Не айпады, а, напрыклад, Android планшеты. Ну, ўсё яшчэ яны не такі функцыянальныя. Ну, тыпу, яны для серфінга, для, не ведаю, для кагосьці, можа, для малявання, хаця тут я таксама бы лепей в iPad бы выглядзеў, але тэхнічна Samsung же тоже свае там нейкім пенсілы робіць. Дык вось, я не вельмі разумею нішу планшетаў зараз. У сэнсе, апроч нейкай вузканакіраванай штукі, кшталт вось, памаляваць. Нібыта яны больш ні для чого не патрэбны. Не ведаю, яшчэ можна там, не ведаю, прыкрыватны экран з Ютубом, як варыянт. Што яшчэ? Некі серфінг. Ну, хз, яны нібыта ўжо даволі цяжкаваты, щоб просто вось серфіць веб в інтэрнэце, так лепіць тэлефонам, нібыта бы. Ну, фік вы ведае. Я не вельмі разумею, як я і сказал, нішу планшетаў. А пры гэтым, ну, калі ты хочаш глыбей нешта, зноўку, типа, коду папісаць, ну, там уже тебе аперацыйная сістэма не вельмі дазваляе добра гэта рабіць. Ці рабі SSH кудысьці, ці яшчэ штось. А лэптоп на арміі нібыта з гэтым бы даў брады. То есть, лэптоп на арміі гэта нешта паміж планшетам і лэптопам на x86. Ты ведаеш, па зноўку, гледзячы на той же Apple, ён можа быць замест 86, разумееш? І ўсё яшчэ пры гэтым быць халодным, ну, прадукцыйным, ціхім. Можа, не для гульні, хіба што. Напэўна, гульні не будуць рады запускацца на арміі. Але зноўку нагадваю сваю Android-эмулятарку, на якой я перыядычна запускаю Windows гульні. Тое ж магчыма атрымліваецца. Ну, і зноў-такі, здаецца, мы абмяркоўвалі, здаецца, недзе было, што Wine падтрымлівае ARM, задалі ў нейкіх версіях, і, магчыма, Я пакуль не бачыў зборкаў. Зноўку, калі калупаешся вось на эмулятаркі, у цябе Box 64 ставіцца, або вот эта новая распрацоўка Valve под Steam Frame, под VR-акуляры. Яны робяць FX, называецца іх тул трансляцыі, таксама з ARM VX86, ці наадварот, з x86 ARM варіск атрымліваецца. Вось. Аб'ектыўна, FX мне на маей эмулятарцы яшчэ ні з чым не дапамог вообще ні разу. А вось Box 64 нібыта працуе.
Але да, у тебя два слоя эмуляции. Ну, транслитерации. Виндовый в линуксовый или линуксовый x86 в линуксовый ARM. Карацей, цікаво. Ну, ось я спробую зрозуміць месца RAM ноутбукаў не макаўскіх, да, і ну, мне так здаецца, што з віндой даволі складана. Так, там все еще раз будет шатание, это факт. Вось, а Linux яшчэ не папулярны, але быццам бы там магло бы ўсё працаваць добра. Нібыта так. Ну, судячи по той же малінцы, наприклад, туди можна накатіць нават гном, просто яе моц не хапае на гном, умоўна кажучы. Ну, фактычна запусціш, але ці зручна это будзе. Той же першы Switch, на яго таксама можна вперець Linux, я гэта рабіў. Таксама, ну, там толькі 3 дыстрыбутыва, 2 Федоры, 2 Ubuntu. Я Ubuntu впёр, і, ну, фактычна это іх гномаўскі ребренд пад Unity, ці можа на той момант яшчэ нават і Unity, ён, ну, фактычна ж працуе, там жыве на этом свече першым, а его вообще-то даволі слабы працэсар. У яго, типа, графічная картка больш-менш нічога для свайго часу была, а працэсар слабы. Но ARM. Ну, карацей, ARM ноутбукі пакуль буксуюць. Віндовыя. Ну, я б шчыра, вось, я в гэтай картке відос на ThinkPad прыводзіў, які на Snapdragon X Lite. Будзе цікава, паглядзі. Нібыта, это, ведаеш, это не некая тормознутая штука, это вполне себе процессор. Им можно жить. Ну, так, галоўнае пытанне гэта, што ты на ім можаш запускаць. Окей. Я думаю, на гэтым усё. Вось, назбіралася трошки тэм, будзем збіраць нанова. Новыя тэмы, некія яшчэ засталіся. Трэба будзе падрыхтавацца. Але нешта адбываецца ў гэтым сусвеце. Нешта з намі адбываецца. Пачынаем глядзець больш у бок штучнага інтэлекту. Але як дадатковы інструмент, а не як штука, якая тебе заменіць. Угу. Я б гэта, ведаеш, ну, я не бачу, чтобы яно заменіла ўсё яшчэ. Я буду пакуль ціснуць на гэтую думку. Яно без мяне просто херню творыць, вось аб'ектыўна. Яго трэба за ручку вадзіць і тыкаць носікам. Вось. Так. Таму я б сказал, это такі продвинутый language сервер протокол, я не ведаю, як хочаце называць. Это ўсё яшчэ інструмент. Пакуль яшчэ, як мінімум. І як я казаў у падкасці першы гікаўскі, мне падобна, чтобы на бягучых тэхналогіях, менавіта то, як яны працуюць, то бок генеруюць па імавернасцях, не падобна, што яно можа замяніць інжынерную працу цалкам. Яно табе просто, ну, па імавернасцям генерыць код, і ўсё. Я таксама недзе бачыў меркаванне, можа, ў рылсах, недзе ў Інстаграме. Чувак расказваў, што яго працадаўца патрабуе, каб он пісаў больш і больш коду, выкарыстоўвае шыі. І ён такі, ну, напэўна, хоча мяне замяніць. Таму, калі шыі мне што-то прапановае, я яму адказваю, не, гэта херня. А насамрэч я беру і капіюю яго код сабе. Anyway, такі быў выпуск. Реально, палову яго было прысвечана шыі, палову не. Дзякую всім, хто паслухаў. Заставайтеся з намі, не ціскайце кнопку «Адпісацца», мы рэдка, але выходзім, мы кідаць гэта не плануем, просто як толькі збіраюцца тэмы, якія нам сапраўды здаецца вартымі увагі, мы выходзім у бліжэйшы час, як толькі знойдзем час у нас абодвух. Самі разумееце, дарослае жыццё, яно не заўсёды такое, як хацелася б. Дарослае, да яшчэ імігранцкае. І гэта таксама. Які накладвае свой адбітак. Ну што, усім дзякуй. Усім да пабачэння. Да пабачэння.